А ныне специалист по компьютерной безопасности Мессерского завода медицинских технологий. Паглядзім, куды ты пойдзеш там друкаваць у наступным годзе. Зараз выйдзеш. Нет, так зарплата у нас уже больше, чем у меня. Я тебе написала, что Да, подойдет, зачем? Чего? А тебе потом страхование отпустят? Ой, хорошая. Ужасно. Машка мешает. Здравствуйте. А, ну так. Да, был. Да, как фамилия? Не, ну апошні матч, вось калі мы чэмпіянат выйгралі, ўжо ўсё. Уже і людзі перасталі хадзіць, і хадзіць перасталі. А, ну. Да. Не, ну я могу спеть, в принципе. Шесть. Прывітанне, паважаныя заўзятары, прывітанне, заўзятары Крумкачоў, заўзятары GGS United, а таксама нейтральныя гледачы. Зараз пратэсцім гук і вельмі хутка пачнем нашу трансляцыю. Пачнем трансляцыю з матчу 17-го ўжо тура чэмпіянату Менску па футболе. Так, пішыце, калі ласка, ці ёсць у нас гук. І так, пачынаецца вось так даволі буднічна гульня. Без перадматчавага гімну сёння выйшлі каманды на футбольнае поле. Нагадваем вам, гуляюць GGS United, сённяшнія хазяева гульні, і на выправе фармалёва гуляюць Крумкачы. Гуляем на стадыёне футбольнага клуба Менск па адрасе Маякоўскага 127. Давайте прадставім склады гуляючых сёння каманд. Склад футбольного клуба GGS United: нумар 45 Бердыеў, нумар 5 Абазі, нумар 7 Варабей, нумар 8 Рэміс, нумар 10 Хачатуран, нумар 17 Міхалёў, нумар 23 Валавік, нумар 25 Паліжаеў, нумар 32 Бурко, нумар 70 Шпакоўскі, нумар 99 Зайонц, галоўны трэнер каманды, добра нам вядомы Вячаслаў Паўлавіч Глеб. І склад футбольнага клуба «Крумкачы»: нумар 1 Кудзін, нумар 6 Арыбгаджыеў, нумар 7 Марозік, нумар 8 Старыкаў, нумар 10 Наміката, нумар 13 Кухцік, нумар 17 Радыёнаў, нумар 18 Баранаў, нумар 66 Дабішчук, нумар 77 Гоцман, нумар 99 Варанковіч. Галоўны трэнер каманды, добра нам вядомы таксама, Уладзімір Фаміч Бушма. Такія вядомыя вельмі гульцы ў нас сёння трэніруюць абедзве гуляючыя каманды. Арбітры сённяшняй гульні: галоўны суддзя Зміцер Коржык, яму дапамагаюць Уладзіслаў Аляшкевіч і Даніил Сабалеўскі, чацвёрты суддзя Эммануэль Чынвіокву і інспектар гульні Андрэй Філіповіч. І, здаецца, скончылі мы з афіцыйнай часткай, і зараз ужо можна глядзець гульню. Вось адразу ствараюць «Крумкачы» момант, але дрэнна прыняў мяч Коскі Наміката. Дык вось, працягваючы такую уводную частку, гуляюць каманды з зусім розных канцоў табліцы. «Крумкачы» ў нас, як мы ведаем, ужо датэрмінова сталі чэмпіёнамі Менску і рыхтуюцца да фінальнага этапу. Ну а футбольны клуб GGS United пасля 16 тураў мае 8 балаў у турнірнай табліцы, і GGS United зараз у нас змагаюцца за тое, каб не стаць апошнімі у гэтым сезоне чэмпіянату Менску. Для гэтага пажадана камандзе сёння перамагаць ці хаця б набіраць балы. Таму GGS United ёсць за што пазмагацца. Узгадаем таксама пасля гульню першага тура, першага кола паміж гэтымі камандамі, якая вельмі напружанай апынулася. Ну а зараз пакуль што атакуюць «Крумкачы». Вось ідзе закід у штрафную пляцоўку GGS, але GGS адбіваецца. Так, зараз з мячом Дабішчук. Дабішчук накідвае на Марозіка, але мяч у рукі забірае Бердыеў, брамнік, як мы ведаем, маладзёвай зборнай Туркменістану, такі гулец даволі перспектыўны, як менш па мерках другой лігі. Дык вось, працягваючы пра гульню паміж «Крумкачамі» і GGS United у першым коле, памятаем мы лік 3-1, напружаная такая вельмі гульня, момантаў шмат было ў GGS. І вось, нягледзячы на тое, што GGS даволі рэдка набірае турнірныя балы, але здолелі яны даць бой «Крумкачам», і ёсць у складзе гэтай каманды вельмі цікавыя гульцы, іх даволі шмат, пра іх таксама абавязкова распавядзем. І зараз так працягваем сачыць за атакай «Крумкачоў». Адразу так вельмі ініцыятыўна «Крумкачы» пачынаюць гэты матч. І вось Баранаў мае апасны момант, здавалася, пасля перадачы Марозіка, але Баранаў знаходзіцца ў становішчы па-за гульнёй. Нагадаем, што трансляцыя ідзе гэтага матчу на YouTube-каналы Федэрацыі футболу Менску і футбольнага клуба «Крумкачы». І нагадваем для заўзятараў GGS United, якіх таксама вельмі ўсцешна бачыць і чуць на нашай трансляцыі, як і заўзятараў абсалютна ўсіх каманд. Дык вось, нагадваем, што сёння для вас гэтую гульню пракаментую я, Міраслаў Колас. Я прадстаўляю прэс-службу футбольнага клуба «Крумкачы», таму, прабачце, але ўсё ж мае заўзятарскія сімпатыі будуць больш на баку «Крумкачоў». Размаўляць мы будзем больш менавіта пра «Крумкачы», але абавязкова пра GGS United мы, канешне, і узгадаем, калі будзе нешта цікавае на полі ад футбалістаў GGS United, і абавязкова распавядзем пра некаторых гульцоў. Заўзятары GGS United, напэўна, гэтую інфу ведаюць, а для заўзятараў «Крумкачоў», думаю, будзе цікава. І для нейтральных гледачоў таксама. Таксама на YouTube-канале «Крумкачоў» у нас у апісанні трансляцыі ёсць спасылка на Donation Alerts. Калі жадаеце, каб нашы трансляцыі станавіліся лепш і лепш, каб паляпшаўся гук, якасць карцінкі, таксама абавязкова нас падтрымлівайце, калі ёсць такое жаданне. Працягваюць валодаць мячом «Крумкачы», валодаюць, здаецца, на працягу усяго вось гэтага адрэзку на старце сённяшняй гульні. Вось зараз з мячом Арсень Старыкаў. Старыкаў на Намікату. Пакуль шмат такіх перадачаў ад «Крумкачоў», але цяжка даюцца заходы ў штрафную пляцоўку суперніка. Мне здаецца, што простай гульня для «Крумкачоў» сёння не будзе. Склад у GGS United такі даволі баявы. І бачым мы, што вось у гэтай сітуацыі «Крумкачы» проста аддаюць недакладную перадачу і губляюць мяч, а ад брамы уводзіць мяч Бердыеў. GGS United. Дарэчы, каманда у мінулым туры здолела здабыць другую для сябе перамогу ў сезоне. Ужо вельмі даўно у GGS United была перамога 8-2 над Туркспорам, а вось у мінулым туры GGS United перамаглі з ДЮСШ БФСТ Дынама з лікам 4-1. І цікава, што ёсць сёння у складзе GGS United у старце нумар 7 Алексей Варабей. І вось якраз Алексей Варабей забіў усе чатыры мячы у гэтым матчы супраць ДЮСШ БФСТ Дынама. Біў два пенальці, адно забіў, другой не, то бок мог нават і пентатрык быць. Цікава будзе за Вараб'ём сёння пасачыць. Алексей Варабей, другі бамбардзір GGS United у гэтым сезоне, такі гулец даволі заметны. Вось зараз 7 галоў у яго ў гэтым сезоне чэмпіянату Менску. І цікава будзе за ім паназіраць. Пра першага бамбардзіра GGS United абавязкова яшчэ, канешне, узгадаем. Фігура вельмі цікавая і заслугоўвае вашай увагі. І вось GGS United ужо ў першую контратаку выходзіць. Цікава так даволі, зараз з мячом капітан каманды Бурко. І, здавалася б, перахапілі Крумкачы. Добра, што Крумкачы ідуць такі, канешне, прэсінг, але тым не менш вось добра прорываецца нумар 25 Паліжаю, і быў у Вараб'я шанец, каб стрэліць па браме Кудзіна, але, ну, нешта не атрымалася, на жаль, для GGS United. І зараз з мячом Крумкачы. Вось зараз з мячом Арып Гаджыеў. Арып Гаджыеў, пас на Кухціка. Кухцік даволі шмат трапляе ў стартавы склад у апошнія матчы, даволі часта гэта адбываецца. І вось зараз зарабляюць, здавалася, што могуць зарабіць Крумкачы першы кутнік, але Крумкачы мяч губляюць, і зноўку ад брамы Бердыю будзе мяч у гульню уводзіць. Працягнем, напэўна, нейкую такую прэзентацыю суперніка для Крумкачоў, бо, ну, цікава пра гэта, канешне, паразмаўляць. Цікавая, мне здаецца, каманда. GGS United першы для сябе сезон увогуле ў гісторыі праводзіць. Калі нехта не ведае, GGS — гэта абрэвіатура, першая буква G ад слова «Глоры», далей буквы G і S — гэта першыя буквы стваральніка увогуле гэтага футбольнага клуба Георгія Чытанавы, вось буква G, і буква S яшчэ аднаго стваральніка. Працягнем, напэўна, пра суперніка пасля атакі Крумкачоў, бо, ну, цікавы момант у Гоцмана, і Гоцман забівае. Першы гол ёсць. Віншуем заўзятарам Крумкачоў, вельмі хутка, патрэбны хуткі гол. 1-0 на карысць Крумкачоў. Выдатна прайшоў па фланце Давуд Арыбгаджыеў. Давуд Арыбгаджыеў цудоўную такую галявую перадачу аддаў на Гоцмана, але, ну, Гоцману, канешне, трэба было дакладна трапіць. Пазіцыя была такая, не сказаць, каб вельмі простая, і Даніла Гоцман вельмі так дакладна, вельмі добра адправіў мяч у дзевятку варот суперніка. 1-0, Даніла Гоцман забівае. Даніла Гоцман, канешне, наш асноўны латараль, як мне здаецца, і жадаем Гоцману таксама на фінальным этапе гэтую тэндэнцыю добрую працягнуць і таксама шмат галоў забіць за Крумкачы. Зараз з мячом GGS United. Ну, ось цікава, ці пабачым мы сёння нейкі буйны лік, ці пабачым сёння нейкі разгром. Не ведаю я ўвогуле, у якім стане зараз гульцы GGS United на гэтую гульню выйшлі, наколькі ёсць у іх матывацыя напрыканцы гэтага чэмпіянату Менску. Напэўна, шмат ад гэтага будзе залежыць, бо, ну, склад, як я ўжо казаў, такі не самы дрэнны ў гэтай каманды, і для мяне крыху нават дзіўна, што GGS United вось так нізка на апошняй толькі строчцы ў турнірнай табліцы. Здаецца, часта каманда не дабірала вось гульцоў па ходзе сезону чэмпіянату Менску. Часта каманда неяк так выходзіла не ў аптымальным складзе, бо, ну, калі паглядзець на заяўку на сезон, вельмі яна цікавая, але, ну, нават сёння вось ёсць на лаўцы такія гульцы, якія, ну, дакладна не перашкодзілі камандзе на полі зараз, але, ну, пра гэта крыху пазней. Зараз Дабішчук на Баранова. Баранаў з мячом, не захаваў Баранаў мяч, зноўку мяч ад брамы. Што яшчэ можна сказаць пра GGS United? У складзе GGS United ёсць у заяўцы на сённяшні матч два былых гульцы зборнай Беларусі. Першага з іх, напэўна, вы ўсе ведаеце, Вячеслав Павлович Глеб. Малодшы брат Александра Глеба, былы гулец Штутгарта, Гамбурга, шмат якіх іншых клубаў, чацвёрты бамбардзір у гісторыі зборнай Беларусі. Вось Вячаслаў Глеб, гуляючы трэнер GGS United. Вячаслаў Глеб, былы гулец Крумкачоў, дарэчы, магчыма, нехта не памятае, паўтары сезоны вышэйшай лігі Вячаслаў Глеб з нас правёў, шмат прыгожых галоў забіў, у тым ліку ў браму і менскага Дынама, і салігорскага Шахцёра. Яскравы перыяд кар'еры сваёй Глеб правёў у Крумкачах, зараз Глеб у GGS. Цікава, што даваў Глеб інтэрв'ю пасля гульні паміж гэтымі камандамі ў першым коле. Нагадаем, лік тады быў 3-1. У Крумкачоў два галы забіў Ладуцька, таксама забіў Арсень Старыкаў. Дык вось, Глеб сказаў, што Крумкачы ўжо зусім не тыя. Ну, зразумела, чаму ён гэта казаў, бо, ну, няма зараз, конечно, нікога у камандзе, з кім Вячаслаў Глеб тады гуляў, але, ну, не ведаю, магчыма, гэтыя словы Вячаслава Глеба нейкай матывацыі дадатковай Крумкачам на гэтую гульню даюць. Так, зараз з мячом Уладзіслаў Марозік. Ён сёння ў нас на пазіцыі атакуючага паўабаронцы разам з Коскіным і Катам, бо на пазіцыі нападніка Арцём Варанковіч. Таму Марозік будзе гуляць, ну, так, крыху ніжэй, чым мы ўсе да гэтага звыклі. Марозік будзе нашы атакі разам з Намікатам разганяць. Так, Старыкаў зараз аддае на Радзівонова. Радзівонаў сёння ў нас на пазіцыі цэнтральнага абаронцы дзейнічае. Такі даволі цікавы таксама факт, бо вельмі яскрава Іван Радзівонаў правёў гульню супраць БДУ. На мой погляд, ну, відавочна лепшы гулец гульні супраць БДУ ў мінулым туры, але там Радзівонаў гуляў атакуючага паўабаронцу. Вось другі матч у складзе Крумкачоў Іван Радзівонаў правёў на гэтай пазіцыі. Першы матч быў супраць Спартака Менскага. І ў абедзвюх гэтых матчах ён забіваў, у мінулай гульні дубль быў. І, канешне, вельмі заўважны быў Іван Радзівонаў на пазіцыі атакуючага паўабаронцы, але сёння ён на такой пазіцыі для сябе больш звыклай, на пазіцыі цэнтральнага абаронцы. Я думаю, у гэтым сезоне эксперымент з Радзівонавым у атацы мы яшчэ пабачым, бо эксперымент цікавы, на мой погляд, вельмі ўдалы. Але сёння Радзівонаў дапамагае на абароне, бо няма сёння ў нас у складзе Яўгена Гардзейчыка. На жаль, прапускае ён гэтую гульню з-за перабору жоўтых картак. Але, ну, чэмпіянат Менску хутка скончваецца. Нагадваем, што фінальны этап другой лігі гэта ўжо зусім іншы турнір. І ў фінальным этапе другой лігі у нас, канешне, ўжо будзе вельмі цікава, і ў фінальным этапе другой лігі абнуляюцца ўсе жоўтыя карткі, якія гульцы атрымалі ў чэмпіянаце Менску, бо, ну, іншыя арганізатары гэтага турніру. Таму у фінальным этапе чэмпіянату Менску вось гэтыя жоўтыя карткі, якія мы зараблялі цягам гэтага сезону, не будуць мець ўжо нейкага значэння. Гэта добра, канешне, добра. Зараз Крумкачы вось так крыху сумбурна атакуюць, але захоўваюць мяч. Арцём Варанковіч, можна стрэліць, можна даць. Мяч у нас, Старыкаў на Гоцмана. Гоцман, што прыдумае Гоцман? Гоцман, здаецца, прастрэльваў, але атрымаўся такі ці то прастрэл, ці то стрэл па варотах. Ну, цікава, цікава. Яскрава пакуль сабе праяўляе Гоцман, канешне, вельмі заўважны гулец. І ўвогуле у нас вось гэтыя флангі Гоцмана, Рабгаджыеў, яны даволі актыўна на пачатку гэтай гульні працуюць. Напэўна, можна працягнуць пра GGS United, пра гульцоў GGS United. Сёння забаўны такі момант. Уварочваўся Абазі, нігерыйскі легіянер, ад мяча, але не ўвярнуўся ў спіну, мяч яму трапіў. Зараз з мячом Крумкачы, Арбгаджыеў, Арбгаджыеў на Гоцмана, Гоцман штрафной. Мне здаецца, што быў кутнік. Так, суддзя паказвае, што быў кутнік, выбілі мяч з-пад нагі ў Баранова. Вельмі хутка пакуль кутнік рыхтуецца. Казаў я, што адзін былы гулец зборнай Беларусі ў складзе GGS United гэта Вячаслаў Глеб, ён на лаўцы сёння. А вось у стартавым складзе ёсць 10 нумар. Вось зараз бачым, ён ідзе ў штрафную. Андрэй Хачатуран, былы гулец Менску, Тарпеда Белазу, Шахцёра Салігорску, Макслайну, шмат іншых якіх каманд. І 8 гульняў за зборную Беларусі правёў Андрэй Хачатуран. Гулец вельмі дасведчаны. Вось летам перайшоў GGS United, дапамагае гэтай камандзе, гуляе сёння. Зараз пасля кутніку такі вось быў розыгрыш. Марозік б'е з-за межаў штрафной пляцоўкі і б'е вышэй брамы, мяч водзіць Бердыеў. Так, зараз атакуе GGS. І бачымо, добра, мне падабаецца вось, што Крумкачы прэсінгуюць. Так, зразумела, гэта, магчыма, вось не той узровень супраціву, які мы яшчэ ўбачым у фінальным этапе другой лігі. Усе мы гэта разумеем, але, ну, GGS таксама каманда, якая часам умее гуляць у футбол. Мы гэта бачылі, напрыклад, вось у матчы паміж гэтымі камандамі у першым коле, зноў-такі пра яго нагадваю, каб не было нейкай недаацэнкі суперніка. І вось, ну, калі ў нас зараз такія супернікі, Конечно, трэба прэсінгаваць у такіх матчах. Уладзімір Фоміч Бушма казаў, што, ну, нельга падыходзіць да матча вось гэтых апошніх як таварыскіх, нават нягледзячы на тое, што мы ўжо чэмпіёны. І вось зараз мой тэзіс просто пацвярджае Аляксей Варабей. Ось памятаеце, мы казалі пра нумара сёмага Аляксея Вараб'я, пра тое, што гэта гулец вельмі таленавіты, гулец вельмі яскравы, гулец, які зрабіў покер у браму з ДЮСШ БФС Дынама ў мінулым туры. І ось паглядзіце, як выдатна зараз Аляксей Варабей выйшаў на нашы вароты. Ну, вельмі такі гулец хуткі, зусім яшчэ малады, мае цудоўны вось гэты рывок. І, ну, тут вельмі такая хуткая вертыкальная контратака, як быццам бы гульцы Крумкачоў, ну, просто не чакалі, што вось так некалькі секундак згубіш крыху-крыху, згубіш канцэнтрацыю, і ўсё, ўжо лік 1-1, бо Варабей у штрафную пляцоўку уварваўся нашу, так прабег праз усё поле і уварваўся в гэты момант, ну, цудоўна рэалізаваў, цудоўна, хладнакроўна, восьмы гол Вараб'я ў сезоне, лік 1-1. Вось так, пад мае словы пра тое, што нельга недаацэньваць суперніка, супернік гэта даказвае. Уладзіслаў Марозік чарговы момант зараз маў. І нават не ведаю, ці мог Марозік рабіць лепей у гэтай сітуацыі, бо, конечно, складана было дагнаць мяч гэты, які ляцеў у штрафную пляцоўку. Але, ну, зараз вось Бердыеў на месцы, Бердыеў гуляе добра, зноў ж такі гулец даволі таленавіты. Баранаў з мячом, Баранаў на Коскіна Мікату, Коскіна Міката на Арсеня Старыкава, выбівае нумар 17 Міхалёў гэты мяч. І вось зараз Крумкачы будуць гэты аут уводзіць, уводзіць аут будзе Радзівонаў. Чакаем, што Радзівонаў зробіць. Радзівонаў на Арыбгаджыева адкідвае. Арыбгаджыеў на Данілу Гоцмана. Гоцман зноўку на Арыбгаджыева. Арыбгаджыеў на Гоцмана. Вось Гоцман, Арыбгаджыеў. Шмат яны датыкаюцца мяча ў першым тайме. І вось так хутка давялі мяч да Коскіна Мікаты, але, ну, нейкі недакладны пас ад Коскіна Мікаты. Добра зараз Марозік адпрацаваў. І вось мяч ужо ў Старыкава. Старыкаву трэба вырашаць. Старыкаў умее біць здалёк, але б'е зараз вышэй за браму суперніка. Што ж, напэўна, вось кожны раз, калі GGS з мячом, будзем крыху яшчэ распавядаць пра гэтую каманду. На каго яшчэ можна звярнуць увагу? Вось з тых, хто выйшаў менавіта ў стартавым складзе, пра тых, хто сёння на лаўцы, пагаворым, калі яны выйдуць, там ужо ў другім тайме. Думаю, будуць замены, конечно, у абедзвюх камандаў, нягледзячы на такую даволі кароткую лаўку сёння. Напрыклад, у абедзве каманды сёння без рэзервовага галкіпера ў заяўцы. Так, зараз вось Марозік з мячом. Марозік, ну, неяк вельмі замешкаўся Марозік. Вось такога мы шмат ад Марозіка бачым, бо Марозік, здаецца, атрымлівае мяч у добрых пазіцыях, але, ну, неяк вельмі медленно Марозік гэты мяч працоўвае. І губляе моманты. На жаль, вось няма ў нас нападніка, які б хладнакроўна гэтыя моманты вырашаў. Таму момантаў трэба ствараць шмат. Вось, здаецца, ствараем чарговы, і што Марозік? Зноўку на месцы Бердыеў і адпрацоўвае ў абароне GGS і выратоўваць браму сваю, толькі Кутнік, на жаль, ох, не ведаю, трэба, канешне, лічыць гэтыя удары Марозіка, якія ён не рэалізаваў, не здолеў ператварыць у гол. Я тры дакладна памятаю, вось за колькі мы там 20 хвілін толькі згулялі у гэтым матчы. Арсень Старыкаў зараз будзе навешваць Кутнік. Вось цікава, так наши гульцы такім крыху паравозікам сталі у штрафной пляцоўцы суперніка. Перакрывае Бердыеву абзор. Высокі, конечно, гулец Варанкович. Удар головой и отправляем мяч вышэй за браму суперніка. Так вось, напэўна, яшчэ трэба крыху паразмаўляць пра GGS United, бо казалі мы вось пра Хачатрана, пра Вараб'я, пра нігерыйскага легіянера Абазі, пра брамніка зборнай Туркменістана Бердыева. Ёсць яшчэ паўабаронца нумар 23 Юрый Валавік. Таксама вось звярніце увагу на гэтага гульца, бо у GGS United ён перайшоў з першай лігі, з Астраўца, дзе гуляў шмат. Таксама такі гулец дасведчаны для другой лігі і які здолее нас, магчыма, нечым здзівіць сёння. Пакуль што вось GGS здзіўляе тым, як яны хутка пераходзяць у контратакі. Так, гэта даволі рэдка, так, нашы абаронцы гэтыя контратакі перарываюць, але ж. Вось адна з гэтых контратак голам ужо скончылася, нягледзячы на тое, што, здаецца, ну, маюць перавагу Крумкачы па гэтай гульні. Гоцман, перадача на Варанковіча, Варанковіч на Баранова, Баранаў, трэба вырашаць, Бердыеў, канешне, крыху так кураж злавіў, здаецца. Трэба працягваць Крумкачам атакаваць, трэба вароты суперніка, канешне, вось так асаджаць. Шмат біць, тады галы прыйдуць. І чарговы шанец. Кутнік. Чакаем на Кутнік. Так, Старыкаў. Старыкаў. Ці навес, ці стрэл, але на месцы Бердыеў. Так, і зараз працягваем сачыць за GGS United. Вось так па фланзе спрабуе GGS прайсці, але мяч GGS згубілі. Добра нашы хлопцы адпрацавалі ў абароне. І вось ужо уводзім мяч на сваёй палове поля. Старыкаў з мячом. Старыкаў, Старыкаў на Дабішчука. Дабішчук на Кухціка. Дабішчук, Кухцік, Радзівонаў. Такая у нас тройка абароны. Канешне, знаходзімся мы ў поиску, у вось гэтым перманентным пошуку апошнія матчы нашай тройкі абароны на фінальны этап. Пакуль неяк вось усе варыянты, якія былі пасля сходу Букінэджы з Крумкачоў, вось усе варыянты тройкі абароны, якія мы бачылі, усе так сабе, шчыра кажучы. І вось сёння зноўку Крумкачы даволі хутка прапусцілі. Вось, узгадайце мінулыя гульні, прапусцілі 2 галы ад БДУ, 2 галы ад Ураджайнай. У гульні з Туркспорам так, не прапусцілі, але, ну, вельмі шмат момантаў дазволілі стары Туркспору, там просто Туркспор крыху іх не рэалізаваў. Таму, конечно, вось пасля сходу Букінэджы наша такая вельмі надзейная абарона, якой мы цалкам давяралі, вось яна неяк дае збоі сістэмна. Радзівонаў, якраз адзін з абаронцаў, прайшоў наперад. Сёння, акрамя Еўгена Гардзейчыка, яшчэ і нашага капітана няма, Януша Ладуцькі. Януш Ладуцька за пашкоджання прапускае сённяшнюю гульню, таму капітан сёння не Ладуцька, не Гардзейчык, у іх адсутнасць другі віцэ-капітан Алексей Баранаў. Сёння ён з гэтай павязкай. Гулец малады, але ўжо шмат лет у нас. Нагадаю, з 21 года Алексей Баранаў у Крумкачах. Таму, канешне, Алексей Баранаў цалкам гэтую павязку заслужыў. Хачатуран так чакае, крыху пяткай так адкідвае, даволі элегантна, і зноў Хачатуран з мячом супраць Арыфгаджыева і прадвігае GGS United мяч. Мне здаецца, што быў фол, так, Давуд Арыфгаджыеў фаліў. Картку, напэўна, суддзя не пакажа, мне здаецца, але, магчыма, вось нейкае вуснае папярэджанне ўсё ж будзе. Так, і зараз стандарт у GGS United, добры шанец, і вось Хачатуран у мяча. Хачатуран, канешне, мы ведаем, што гулец дасведчаны, і гулец, які можа нешта цікавае тут прыдумаць. Вось чакаем, напэўна, навес, канешне, тут будзе ад Хачатурана. Самае відавочнае рашэнне. Хачатуран так, сапраўды навешвае. І крыху не хапіла, міма брамы Крумкачоў мяч пайшоў. Так, даволі актыўны на броўцы Вячеслав Глеб, галоўны трэнер GGS. На стылі ён сёння, такі, як это часта бывае, у гэтым Вячеславу Глебу, канешне, не адмовіш. А вось у Крумкачоў Владимир Бушма, здаецца, такі сёння вельмі спакойны, сядзіць на нашай лаўцы і спакойна назірае за сённяшняй гульнёй. Магчыма, вось, калі мы ўбачым больш такіх момантаў, як у моманце з прапушчаным намі галом, магчыма, тады Бушма неяк ужо футбалістам выкажа сваё меркаванне аб іх гульні. Спадзяемся, больш не прапусцім, канешне, сёння, бо вельмі шмат Крумкачы прапускаюць у апошніх матчах, вельмі шмат суперніку пазваляюць. Трэба забіваць болей, чым супернік. У гэтым сутнасць гульні ў футбол. І вось зараз чарговы момант, і Давуд Арыфгаджыеў забівае, здаецца. Так, забівае. Так, гол 2-1. Там было не вельмі, шчыра кажучы, зразумела, бо так, пасля вось гэтага навесу на Давуда Арыфгаджыева ён біў галавой па браме Бердыева. Мяч трапіў у папярэчыну, а ад папярэчыны ён адскочыў на зямлю і пасля выскачыў вось у поле. Але, як я зразумеў, што ад папярэчыны, мяч трапіў якраз у браму суперніка, якраз перасёк ён гэтую лентачку. Магчыма, з трыбун Гэта не вельмі добра было бачна, але, ну, суддзя матчу, канешне, пазіцыю меў іншую. Ён зараз на полі, добра бачу гэты момант. 2-1, віншуем Давуда Арыбгаджыева. Так, крыху прорвала, конечно, Давуда Арыбгаджыева. Рэгулярна ён забівае ў гэтым сезоне. У мінулым сезоне, нагадаю, не было ў яго галоў за Крумкачы, а вось зараз чарговы гол, ужо гол галавой. Атрымоўваецца, што нашы латэралі сёння забіваюць: Гоцман, Арыбгаджыеў, самыя актыўныя гульцы у складзе Крумкачоў. І, ну, я думаю, што са мной прыблізна ўсе пагадзяцца, што не проста самыя актыўныя гульцы, а вось два лепшых гульца на дадзены момант наша сёння — гэта Гоцман і Арыбгаджыеў. Ну, вельмі яны часта сутыкаюцца з мячом, вельмі дапамагаюць нам у атацы, вельмі высока сёння дзейнічаюць. Так і трэба, конечно. І вось зараз зноўку Давуд Арыбгаджыеў бяжыць наперад. Арыбгаджыеў, трэба тут вырашаць момант. Арыбгаджыеў на Варанковіча. Гол! Забіваюць Крумкачы, але становішча па-за гульнёй. І вось калі ўжо становішча па-за гульнёй зафіксаваў суддзя, калі адмянілі гэты гол Арыбгаджыева, мне вось, шчыра кажучы, вось хочацца проста крычаць крыху ад таго, што робіць Арцём Варанковіч. Ну вось што ты робіш, Арцём Варанковіч? Бо, ну, так выдатна Давуд Арыбгаджыеў скаціў на Арцём Варанковіча. Усё, ну, трэба вырашаць гэты момант спакойна, ў адзін там дотык перапраўляць мяч у браму, альбо нават быў час апрацаваць мяч, не ведаю, папіць кавы, схадзіць пакурыць і ўсё роўна забіць. Але нешта незразумелае выдумаў Арцём Варанковіч і замест таго, каб самому біць, ну, проста мяч вось так трапіў да Арыбгаджыева, які, на жаль, у афсайдзе быў. Добра там папаў Арыбгаджыеў, але гол не залічаны. 2-1, на жаль. Працягваем атакаваць. Радзівонаў. Радзівонаў. Радзівонаў з Кухцікам неяк не паразумеліся. Ох, Мікіта Кухцік, канешне, таксама шмат пытанняў вызывае ў апошніх гульнях. Ну ладно, пакуль што ў атацы Крумкачы, Варанковіч. Вось зноўку, куды зараз пабег Арцём Варанковіч? Вы прабачыце, канешне, што шмат я кажу пра памылкі нашых гульцоў, але, ну, вось, калі мы кажам пра нашых нападнікаў, Варанковіч, Марозік, Расціслаў Серы сёння на лаўцы, магчыма, пабачым яго сёння. Ох, ну так ужо стаміліся мы, напэўна, ўсе ад вось таго, што проста нашы нападнікі не ведаюць, што рабіць з мячом у штрафной пляцоўцы суперніка. Ладно, з мячом наш паўабаронца Алексей Баранаў, апорны паўабаронца на Старкава. Актыўныя яны, як заўсёды. Але вось зараз у афсайдзе быў Варанковіч, мяч вярнуўся да футбольнага клуба GGS United. Ну, як што там было, не зусім зразумела. Хутчэй за ўсё, ранейшым трэба Бердыеў увёў мяч у гульню, і зараз Бердыеву даюць зноўку мяч увесці, і Бердыеў ужо выбівае далёка, выбівае, але ж Крумкачы ў прэсінгу добра, хутка гэты мяч адбіраюць. І вось Гоцман па фланзе, Гоцман. Гоцман застаецца з мячом, Гоцман, вось так працягвае Гоцман, праходзіць ён. Гоцман на Дабішчука, Уладзіслаў Дабішчук, Дабішчук на Радзівонава. Радзівонаў, Радзівонаў, праходзіць наперад Радзівонаў, Радзівонаў на Марозіка, Марозік на Арыбгаджыева, Арыбгаджыеў на Баранова, Баранаў, Старыкаў, Старыкаў б'е. Не, недакладны, на жаль, стрэл. Лік застаецца пакуль што 2-1. Так вось, цікава, у нас, калі я не памыляюся, няма сёння ж балбояў, так? Не бачу я балбояў, бачу ў маніжцы толькі фатографаў, бачу ў маніжцы, калі я не памыляюся, Андрэй Нагорны, фатограф, які на матчы Крумкачоў здымае ў гэтым сезоне вельмі часта і робіць такія добрыя фотаальбомы. Ганну Гундар, дзяўчыну, якая, ну, вельмі доўга ўжо ў нашай прэс-службе аддана працуе. А вось балбояў я не бачу, таму Бердыеў ось так некуды да непрацуючага табло стадыёна футбольнага клуба Менск пабег, каб мяч у гульню ўвесці. Крумкачы зараз зноўку з мячом, здавалася, хутка губляем, спрабуем хутка прэсінгаваць, і гэта, здавалася, што атрымаецца мяч перахапіць. Нейкая такая суматоха крыху ў цэнтры поля, і ўрэшце рэшт мяч за Крумкачамі. Добра, добра працуем сёння ў прэсінгу, падабаецца гэта сёння, канешне. Арыбгаджыеў, Арыбгаджыеў у штрафной пляцоўцы, Арыбгаджыеў. Добры, здавалася, быў прастрэл, але не здолелі яго замкнуць нашы атакуючыя гульцы. І зараз З мячом GGS United якраз вось Алексей Варабей, герой гульні супраць ДЮСШ Феста Дынама, які сёння таксама забіў. Верабей вось з мячом. Так, зараз Радзівонаў з мячом. Праз Кухціка на Баранова. Баранаў. Баранаў на Радзівонава. Радзівонаў. Радзівонаў наперад на Гоцмана. І што, прайшла гэта перадача? Так, прайшла. Даніла Гоцман. Ля штрафной пляцоўкі суперніка. Коскі, Баранаў, Баранаў на Коскі. Не апрацаваў крыху Коскі, на жаль, але мяч усё яшчэ ў Крумкачоў. Дабішук. Дабішук на Гоцмана. Гоцман на Арсеня Старыкова. Старыкаў на Радзівонава. Радзівонаў на Арыбгаджыева. Арыбгаджыеў. Арыбгаджыеў зноўку на Радзівонава. Старыкаў. Вот такая даволі доўгая у нас перапасоўка. Кухцік. Кухцік на Дабішчука. Доўга так трымае мяч, павольна так. Старыкаў, Старыкаў. Ну што, згубілі мяч? Так, згубілі мяч, на жаль. Вось гэтая доўгая перапасоўка нічым не закончылася, нічым яна не завяршылася. Так, убаюквалі суперніка, у выніку убаюкалі самі сабе. Але добра, што ідзем прэсінг, мяч гэты хутка забіраем. Не, не забіраем. Хачатуран на фланзе. Вось, даволі актыўны Хачатуран. Канешне, зразумела, што гулец ужо вельмі ўзроставы. Памятаем мы, што пасля адрэзку у Жодзіна у Тарпеда Белазе ён сыходзіў у Макслайн, пагуляў за Макслайн і скончыў гульнявую кар'еру вось мінулай зімой, зусім нядаўна, узнавіў яе ў складзе GS United. Зразумела, што, магчыма, такіх хуткасцяў, як у таго ж Вараб'я, няма у Хачатурана, але гулец, канешне, мастеравіты і вось, напрыклад, добрая перадача на Вараб'я, які будзе бегчы наперад, ён можа зрабіць. Ёсць у складзе GS United, канешне, яшчэ адзін гулец, які вельмі добра ўмее бегчы наперад, забіваць і не толькі ўсё гэта. Але давайте, напэўна, пачакаем, каб ужо ўсё інфу не вывальваць на вас так адразу. Вось крыху дачакаемся, я думаю, момант прыйдзе, калі мы пра гэтага гульца таксама пагутарым. Зараз, вось, напэўна, зараз у складзе GS United якраз Варабей у адсутнасці гэтага гульца асноўную небяспеку нашым варотам нясе. Марозік добра прабежаў наперад, Марозік на Баранова, Баранаў, Баранаў на Гоцмана. Крыху запаволіўся тэмп нашай атакі. Вось здавалася, што было шмат у нас прасторы, але ўжо ўсе гульцы GGS паспелі вярнуцца, каму гэта трэба было. І здавалася пачаць сваю атаку, але хутка Гоцман яе перарывае. І вось зараз Марозік на Старыкова, Старыкаў на Рыбгаджыева, Рыбгаджыеў у штрафной. Ну што, будзе біць Рыбгаджыеў? Так, недакладна б'е зараз Рыбгаджыеў. Вось зноўку Даніла Гоцман, акрамя таго, што ён вельмі карысны ў атацы, вось увесь час мы кажам Гоцман, Рыбгаджыеў. Вось, асабліва часта пра Гоцмана ўсё ж мы кажам, бо Гоцман, канешне, сёння вельмі часта з мячом, вельмі часта прастрэльвае добра, бяжыць наперад, Гоцман забіваў. Гоцман яшчэ і ў абароне паспявае адпрацоўваць, рабіць вось гэтыя адборы. Вось Даніла Гоцман для мяне пакуль што MVP сёння. Не ведаю, за каго прагаласуюць пасля гульні нашы заўзятары у тэлеграм-канале Крумкачова, але пакуль што Даніла Гоцман, чудовы проста матч праводзіць. Баранаў на Кухціка, Кухцік на Дабішчука, Дабішчук праходзіць ён гульца GS United. Здаецца, падкат гэты не своечасовы быў, таму ўдалося прайсці. Перадача на Варанковіча не прайшла. І зараз зноўку з мячом GS United. Стычка такая. Старыкаў без фола адпрацоўвае Старыкаў. Добра. Старыкаў на Рыбгаджыева. Рыбгаджыеў наперад. Рыбгаджыеў на Марозіка. Марозік. Владислав Морозик. Морозик уже у штрафной пляцоўкі соперника. Морозик, что, ведь то не рука была? Ну, вот не апелююць крумкачы да арбітра. Значит, не было там гульні рукой. Мне здалося, што вось на гэты кутнік, магчыма, рукой выносіў мяч гулец GGS United, але не. Ну, значит, не было пенальці, калі ніхто не спрачаецца, то, канешне, на поле, тым, хто удзельнічае ў гэтым матчы, бачна значна лепей. Зараз Арсень Старыкаў з мячом. Арсень Старыкаў будзе кутнік падаваць. Адзін з выканаўцаў нашых стандартаў такіх штатных. Старыкаў не падаў, Старыкаў перадачу на Коцкі, а вось Коцкі ўжо падае на дальнюю штангу. Радзівонаў трэба вырашаць, і Радзівонаў вырашае. Пасля барацьбы на дальняй штанзе ля брамы GGS United такая вось скидка на Радзівонова, і Радзівонаў так хладнокровно разбіраецца, робіць лік 3-1. Атрымоўваецца чацвёрты гол Радзівонова за нас у гэтым сезоне. Радзівонаў так высокі гулец, які на стандартах можа прынесці карысць вось на гэтых кутніках. Можа ён забіваць галавой. Вось бачылі, які ну, просто вельмі прыгожыя галы Радзівонаў можа забіваць галавой. Паглядзіце, калі хто не бачыў, вось першы гол Крумкачоў у браму БДУ ў мінулым туры. Вось гэты навес ад Гардзейчыка, гэты гол галавой ад Радзівонова вельмі прыгожа. А зараз Радзівонаў вось так ужо, здаецца, забівае нагамі. Таксама ён умее хладнокровно такія моманты вырашаць. Лік 3-1, 3-1 ужо так даволі спакойна для Крумкачоў, але успакойвацца, напэўна, рана. Трэба працягваць. Калі гульня ідзе, чаму б не пазабіваць яшчэ і яшчэ. Чаму б не стварыць сабе добры настрой перад фінальным этапам, магчыма, праверыць нейкіх гульцоў, нейкія схемы, сабе паказаць перад Бушмай, каб дакладна трапіць у асноўны склад нашай каманды на фінальны этап. Таму ёсць што даказваць нашым яшчэ гульцам, нашым нападнікам, бо сёння так атрымоўваецца, што не забівалі нашыя нападнікі. Гоцман, Рабгаджыў, латэралі, Радзівонаў, цэнтральны абаронца, а вось нашыя гульцы атакі, Наміката, Варанковіч, Марозік не забівалі яшчэ. Вось ім, здаецца, дакладна ёсць што даказваць. Магчыма, галы яшчэ ад іх пабачым. Будзем, канешне, чакаць. Зараз Кудзін з мячом. Кудзін адзіны брамнік на сёння ў нашай заяўцы. Нагадваю, няма на лаўцы ні Загмантовіча, ні Шчэрбіна. Увогуле даволі мала ў нас запасных. Але ёсць у заяўцы Крумкачоў на сённяшні матч на лаўцы новы гулец, для якога гэта першая гульня за Крумкачы можа быць. Абавязкова пра гэта пагутарым яшчэ пасля. Зараз Варанковіч. Чарговы момант не вырашае Варанковіч, толькі кутнік. Звыклі мы ўжо, трымаецца за галаву Варанковіч. Ой, што ж ты зробіш з Арцёмам Варанковічам? Ну, вось такі ён, які ёсць. Так вось, таксама вось, я думаю, што пра гульцоў, якія на лаўцы сёння ў камандаў, у другім тайме пагутарым з вамі. Цікава там. Старыкаў зараз на Марозіка. Марозік не вырашае, але мяч застаецца ў Крумкачоў, і вось так Баранаў добра біў. Біў ён метраў этак з адзінаццаці, трынаццаці, дзесьці так, і не трапіў браму. І зараз ужо Хачатуран на Вараб'я спрабуе навесіць, але зараз гэта Іван Радзівонаў быў. Вось Іван Радзівонаў выдатна адпрацаваў у абароне. Вось, аўтары галоў сёння ў нас Гоцман, Рыбгаджыеў, Радзівонаў. Напэўна, гэта тыя тры гульцы, якія найбольш заўважныя ў Крумкачах у першым тайме. Тут дадаць няма чаго. Старыкаў на Кухціка, Кухцік на Варанковіча, Варанковіч зноўку мяч губляе. І зараз з мячом ужо GGS United, і разварочваецца вось так атака. Нумар 17 GGS United аддае. І зараз, здаецца, можна вырашаць гэты момант, але Даніла Гоцман паспеў вярнуцца ў абарону. Даніла Гоцман, вось Даніла Гоцман ужо штрафной пляцоўцы, дабег, адпрацаваў і не даў нумару пятому GGS мяч гэты ў нашу браму забіць. І працягваецца гульня. Зараз ужо атака Крумкачоў. Так, пакрысе да завяршэння падыходзіць першы тайм. Першы тайм, насамрэч, даволі цікава, мне здаецца, бо пабачылі мы 4 галы, пабачылі мы не такі дрэнны супраціў ад GGS і пабачылі мы не самую дрэнную гульню Крумкачоў з аднаго боку, з іншага боку, канешне, ёсць пытанні. Ёсць пытанні да абароны, ёсць пытанні да атакі, пытанняў шмат, і вельмі хутка пабачым, як на фінальным этапе вось гэтая гульня, якіх вынікаў дазволіць дамагчыся. Зноўку Гоцман для штрафной суперніка. Гоцман навешаў на Баранова. Баранаў у аўсайдзе быў, у становішчы па-за гульнёй. Там, здаецца, GGS United і самі справіліся, Баранова накрылі, але ж суддзя гульню перапыніў. Ну што, Крумкачы адразу прэсінг включыцца. Марозік, Марозік прэсінгуе Хачатурана. Добра Марозік вось зараз працаваў, і ў выніку Баранаў ужо з мячом. Баранаў на Старыкава, Старыкаў на Коскі. Тут без фола гуляе GGS, але працягваецца наша атака. Марозік. Марозік у штрафной пляцоўцы суперніка. Марозік. Марозік на Старыкава, Старыкаў б'е. Крыху не хапае, шмат б'е Арсень Старыкаў, але, ну, вось неяк усё так. Крыху-крыху міма брамы суперніка атрымоўваецца. Вось калі пра станоўчыя вынікі для Крумкачоў казаць першага тайму, напэўна, наш станоўчы вынік — это якраз прэсінг. Я так крыху прыемна нават здзівованы, бо так актыўна Крумкачы прэсінгуюць гульцоў GGS United. Прыемна за гэтым назіраць. Ну, пра негатыўныя такія вынікі першага тайму я ўжо таксама казаў, яны таксама ёсць. Варанковіч прымае, Варанковіч аддае, на Вараб'я аддае Варанковіч. Але ж Гоцман адпрацоўвае. Гоцман на Дабішчука, Дабішчук на Старыкава, Старыкаў на Коскіна Мікату, Коскіна Міката на Варанковіча, Варанковіч, Варанковіч у штрафной пляцоўцы, аддае Варанковіч на Коскі, Коскі. Гэты пас Коскі перарываецца гульцамі GGS United. І зараз адпрацоўваюць Крумкачы. Ну што, мяч захаваем? Так, захавалі ў межах футбольнага поля. Радзівонаў, Баранаў гуляюць галавой. Марозік так элегантна адкідвае на Радзівонава. Радзівонаў на Марозіка. Марозік на Гоцмана. Ну што, будзе біць Гоцман? Не, не будзе Гоцман біць. У Бердыева мяч. Неяк не паразумеліся нашыя гульцы зараз. Дарэчы, не звярталіся мы сёння яшчэ да каментарыяў, да чату трансляцыі. Так, не будзем звяртацца часта да чату трансляцыі сёння, бо адзін я сёння каментую і крыху, шчыра кажучы, не хапае часу на гэта, але калі будуць цікавыя каментары, то абавязкова зачытаем, таму пішыце, пішыце, адкуль падтрымліваеце Крумкачы, пішыце, адкуль падтрымліваеце GGS, пішыце вашыя думкі па гульні, усё пішыце, усё зачытаем, усе вашыя прывітанні, пажаданні, пытанні. Ось, шчыра будзем зачытваць усё, чаму б не, заўсёды прыемна з чатам паўзаемадзейнічаць. Магчыма, будзем рабіць гэта не вельмі часта, але ўсё ж. Так. І вось пішуць ужо, адразу гляджу на першы каментар сёння пра тое, што зайшоў я ў чат трансляцыі, прызнаюся шчыра, вось першы раз за тайм пішуць пра тое, што трэба прыбраць каментатара. Ну, вы можаце заўсёды гук выключыць і глядзець гульню без каментатара. На жаль, вось гульні з опцыяй інтэршума пакуль нас няма, тут прабачце. Напішыце, ну, калі сур'ёзна, напішыце, што не падабаецца, абавязкова гэта ўлічу. Ну, вось шчыра, негатыўны фідбэк мне цікавы, нават, магчыма, больш за пазітыўны, таму пачытаю. Зараз Варанковіч з мячом. Варанковіч у штрафной пляцоўцы суперніка. Старыкаў. Старыкаў на Варанковіча і Бердыеў з мячом. Дык вось, ну, сапраўды, калі у вас ёсць што сказаць па працы каментатараў і каментатара сённяшняй гульні, і іншых каментатараў, можаце заўсёды ў чат трансляцыі пісаць, мы ўсё прачытаем. Мне цікава, вось, шчыра прызнаюся, калі крытыкуеце, то таксама цікава, але, ну, магчыма, вось, калі можна канструктыўна, каб разумець, дзе можна станавіцца лепей. Ладно, вяртаемся да гульні. GGS United зараз атакуе. GGS United губляе мяч, Дабішчук на Кудзіна. І што ў нас уже пакрысе, так, пакрысе хутка завершыцца першы тайм. Даволі хутка ён, мне здаецца, праляцеў, даволі дынамічны, шмат момантаў, шмат галоў, цікава ўсё. Радзівонаў, ну што, створыць Крумкачы яшчэ нейкія моманты ў гэтым тайме? Радзівонаў аддае на Рыбгаджыева, добра адкрыўся Рыбгаджыеў, але губляе мяч, адпрацаваў зараз добра гулец GGS, Барану з мячом, Барану на Рыбгаджыева, а Рыбгаджыеў на Марозіка, Марозік на Старыкава, Старыкаў на Баранова, на Рыбгаджыева, а Рыбгаджыеў у штрафной пляцоўцы GGS. Што, суддзя паказвае ад брамы. Атрымоўваецца, што сам Давуд Рыбгаджыеў гэты мяч страціў і упусціў яго за межы поля. Адразу пасля вынасу Бердыева перахоплівае мяч Гоцман, на Міката, Старыкаў, Дабішчук, Дабішчук на Радзівонава, Радзівонаў, Радзівонаў, Радзівонаў б'е здалёк. Добры стрэл, і што? Кутнік ці ад брамы? Ад брамы. Ну, мне, шчыра кажучы, таксама здалося, што Бердыеў не дацягнуўся да мяча і, ну, проста Радзівонаў не трапіў у браму суперніка. Калі б трапіў, там Бердыеў хутчэй за ўсё на месцы быў бы. Не самы дрэнны тайм гэты кіпер паказаў, даволі шмат выратоўваў сваю каманду. Не вельмі стабільны брамнік Бердыеў, вось мне здаецца, часам дапускае такія нейкія памылкі, але прыгожыя сэйвы ў Бердыева таксама ёсць у многіх матчах з тых, што я бачыў у GGS United. І вось суддзя дае свісток на перапынак. Лік 3-1, Крумкачы пакуль што перамагаюць. Цікавы тайм мы паназіралі. Спадзяемся на цікавы другі тайм. Пакуль што адпачываем, 3-1, перапынак. І так, павяртаемся мы да другога тайму ўжо гульні GGS United і Крумкачы. Першы тайм скончыўся з лікам 3-1. Так, крыху зацягнуўся перапыначак паміж таймамі. Але, здаецца, каманды ўжо абедзве на полі і гатовыя працягваць. І адбыліся замены ў складзе абедзвюх каманд. Замены цікавыя, даволі такі цікавыя, яскравыя гульцы выйшлі ў складзе абедзвюх камандаў. І цікава будзе паназіраць. Пішыце, калі ласка, пішыце, як гук у трансляцыі. Зараз гук з вами пратэстуем, каб усё было нармалёва, ўсё добра. Спадзяемся, што праблемаў з гукам не будзе у другім тайме. У першым тайме, здаецца, ўсё было гладка. Бачу, я, дарэчы, яшчэ одну замену. Дзве замены ў складзе GGS United адбыліся ў перапынку. І гэтыя замены абавязкова праанансуем, калі гульня пачнецца. Зараз яшчэ дадзім крыху часу, каб усе падцягнуліся. Вось выйшлі арбітры. Неяк таксама крыху затрымаліся арбітры матчу у распранальні. І зараз, здаецца, вось-вось усё будзе гатова для таго, каб пачаць. Бачу я, якія гульцы выйшлі на поле. Цікава, канешне, яшчэ было бы паназіраць, а каго замянілі, хто сышоў. І тады ўжо пра замены казаць больш дакладна. Чацвёрты суддзя ў нас сёння Эммануэль Чынвіокву. Ён, чакаем, што пакажа, якія гульцы сышлі. Так, ну, гульня пачалася. Вось бачу я, што у Крумкачоў сышоў нумар 99 Арцём Варанковіч, не вельмі ўдала правёў першы тайм, шчыра кажучы, казалі мы ўжо пра гэта. Арцём Варанковіч сышоў, такая замена даволі лагічная, і замест яго выйшаў апорны паўабаронца, наш гуляючы трэнер, нумар 12 Сяргей Казека. І чакаем таксама заменаў, якія адбыліся ў складзе GGS. Сышоў нумар 5 Абазі і выйшаў нумар 1 Вячаслаў Паўлавіч Глеб, гуляючы галоўны трэнер каманды GGS United, канешне. І паглядзім, замест каго выйшаў такі зорны гулец GGS United Зміцер Міцкевіч. Абавязкова пра яго яшчэ паразмаўляем. Зміцер Міцкевіч выйшаў замест Заёнца нумара 99. Вось зараз, здаецца, можам мы паназіраць за тым, як пойдзе гульня. Цікава, цікава. Вось так узмацнілі атаку максімальна GGS United. Глеб, Міцкевіч, такія гульцы, якія сапраўды здольныя дапамагчы атацы. Паглядзім, як яны сабе праявяць. Так, зараз вось Хачатурян будзе мяч за аут уводзіць. Так вось, у Крумкачоў атрымоўваецца гуляючы трэнер Сяргей Васільевіч Казека на полі. Звыклі мы ўжо, што Сяргей Васільевіч вось так вось замены з'яўляецца, узмацняе нашу гульню на працягу матчу. Было гэта і з БДУ, і з Туркспорам, крыху раней са Спартаком. Ну, то бок у апошнія вось часы Сяргей Васільевіч Казека, які доўга ў гэтым сезоне на полі не з'яўляўся, зноў-такі чарговы раз вось за свайго нейкага там домашняга цвіку бутсы зняў, і ўсё, зноўку Сяргей Васільевіч Казека гатовы нам дапамагаць. Атрымоўваецца, што зараз у нас апорныя паўабаронцы гэта Казека і Старыкаў, Казека і Алексей Баранаў, выбачаюся. Арсень Старыкаў у нас разам з Коскіным Акатам атакуючыя паўабаронцы, а вось Уладзіслаў Марозік пайшоў наперад замест Арцёма Варанковіча, які сышоў з поля. Ну і па-ранейшаму атрымоўваецца у нас Дабішчук, Кухцік, Радзівонаў гэта нашы цэнтральныя абаронцы, Гоцман, Арабгаджэй у латэралі і брамнік Арсень Кудзін. Калі хтосьці падлучыўся да нас да другога тайму, толькі нагадваем, трансляцыя ідзе на YouTube-каналы футбольнага клуба Крумкачы і Федэрацыі футбола Менску. Сёння для вас гульню каментую я, Міраслаў Колас. Я прадстаўляю прэс-службу футбольнага клуба Крумкачы, таму каментую ўсё ж такі вось з гэтай оптыкі, з оптыкі больш крумкачоўскай, але вельмі ўсцешна ўсіх заўзятараў GGS на трансляцыі бачыць, і пра GGS таксама абавязкова штосьці цікавае раскажам. Вось зараз Зміцер Міцкевіч з мячом, добра аддаў на Алексея Вараб'я. Алексей Воробей добра бежыць, Алексей Воробей, выхад сам на сам з Кудзіным. Гол, 3-2 забівае Алексей Воробей. І што? Гэты гол залічаны. Неяк так цікава адрэагаваў Зміцер Міцкевіч. Не ведаю. Спадзяюся, ўсё добра са здароўем у гэтага гульца, усім гульцам абедзвюх каманд здароўя жадаем. Вось так вось вельмі хутка такая ударная атака GGS United, атака, ну, мне здаецца, адна з самых яскравых у чэмпіянаце Менску. Вось менавіта вось зараз, калі мы глядзім на тых гульцоў, якія ў складзе: Глеб, Варабей, Міцкевіч. Міцкевіч выйшаў, адразу аддаў галявую перадачу. Анансаваў я яшчэ ў першым тайме, што абавязкова мы паразмаўляем пра Зміцера Міцкевіча. І вось паразмаўляем, пачакайце яшчэ крышачку. Ну а зараз Міцкевіч выдатную перадачу аддаў на Вараб'я. Варабей шыкоўна проста убёг. І быў, хто у нас быў? Мікіта Кухцік у нас быў, дарэчы, у нашай штрафной пляцоўцы. Мікіта Кухцік быў адзін на адзін за Вераб'ём і, ну, шчыра кажучы, Варабей, ўжо прабачце за такі каламбур, але на фоне Кухціка Варабей сапраўдным арлом сабе паказаў, бо, ну, Мікіта Кухцік проста неяк прабег збоку ад Вараб'я. Працягнем пасля нашай атакі. Магчыма, лік 4-2 зробім. Коски на Міката, Коски! А вось гэта выдатна, а вось гэта прыгажосць. Вось гэта тое, што мы прывыклі бачыць ад Коски на Міката. Звыклі мы вось да такой тэхнікі. Коски на Міката вельмі нас парадаваў. Робіць лік 4-2. Вельмі хуценька адказваем на гэты гол GGS United. Вельмі хуценька вось гэты адрыў у два галы вяртаем. Коски на Міката, ну, гэта, конечно, відавочна яго такі індывідуальны гол. Коски на Міката, ведаем мы, які ён гулец тэхнічны. Магчыма, не так часта мы гэта. Коски на Міката нядрэнны сезон праводзіць, значна лепей мінулага. І зараз Коски на Міката, ну, як жа выдатна разабраўся з абаронай суперніка. Вось ведаеце, як паміж фішачкамі там на трэніроўцы гульцы ходзяць. Вось зараз паміж гэтымі фішачкамі, якімі былі гульцы GGS, Коски прайшоў і вось такі шыкоўны яскравы гол забіў. 4-2 віншуем Коски на Мікату. І вось зараз Коски на Мікату на Баранова. Наши хлопцы вось так пабеглі актыўна наперад пасля таго гола, які мы прапусцілі. І зараз недакладны стрэл ад Кумкашоў. Дык вось, ну ўсё ж, вяртаючыся да прапушчанага гола, ўжо два галы мы прапусцілі сёння ад GGS, нагадваю, два галы мы прапусцілі ў мінулай гульні ад БДУ. Ну, вельмі гэта шмат, бо ў фінальным этапе, калі будзем столькі прапускаць, ну, не факт, што нам удасца забіць болей. І, ну, шчыра кажучы, зусім Мікіта Кухцік неяк медленно просто побач з Вараб'ём прабег і ніяк яму не памяшаў, ніяк яму не перашкодзіў расстраляць нашу браму. Неяк, ну, зусім ужо просто Варабей забіў. Зараз, ну што, гэта не фол? Не, гэта не фол. І, здаецца, нашы гульцы асабліва не спрачаюцца. 4-2, працягваем гульню, ніякага пенальці тут няма на марозіку. Дык вось. Пра нашу расстановку мы сказалі, пра нашы замены. У GGS United гуляючы галоўны трэнер GGS United Вячеслав Павлович Хлеб. Крыху мы ўжо пра яго размаўлялі. Выходзіць ён час ад часу ў гэтым сезоне даволі рэгулярна. Тры галы Глеб забіў ужо за GGS United. І, конечно, цікава будзе паназіраць. Памятаем мы гэты перформанс у першым туры чэмпіянату Менску, калі Вячеслав Глеб нечакана на вароты стаў брамнікам GGS United. Цікава было гэта. Напэўна, ва ўсіх пабліках пра беларускі футбол з'явілася навіна пра тое, што Вячеслав Павлович Глеб брамнік GGS United. Напэўна, у сваёй кар'еры Вячеслав Глеб ніколі брамніка не гуляў, а вось у GGS United такі вопыт у яго быў, таму што, ну, просто не было ў першых двух турах брамніка ў GGS United, пасля ўжо Бердыева, туркменскага брамніка, падпісалі. І, ну, а зараз Вячеслав Глеб ужо у полі на больш звыкла для сабе пазіцыі. І што? Глеб і Хачатуран. Вось гэта не матч зборнай Беларусі, гэта матч GGS United Крумкачы, Глеб і Хачатуран каля мяча. Хто з іх на весь? Хто з гэтых майстроў? Глеб ці Хачатуран? Хачатуран, напэўна. Хачатуран, рыкашэт, і не выратаваў тут мяч Кудзін, будзе кутнік. І казалі мы яшчэ, што на поле выйшаў Зміцер Міцкевіч. Вось, пра яго, конечно, вельмі хацелася паразмаўляць. Абавязкова гэта зробім, калі будзе магчымасць, бо зараз стандарт ад GGS, вось Глеб з мячом. Глеб на Хачатурана, Хачатуран, Хачатуран, Андрей Хачатуран на дальні фланг. Там Дабішчук, здаецца, адпрацоўвае. І чарговы кутнік, яшчэ адзін кутнік. Цікавы, які цікавы футбол вось мы сёння, дарэчы, назіраем, такі вельмі атакуючы. Як гэта, конечно, вельмі такі банальны каментатарскі штамп, але без цэнтра поля гульня адбываецца. Каманды даволі хуценька атакуюць, абедзве каманды хуценька так вертыкальна атакуюць. І вось зараз пабачым, що кутнік Гэта у нас кароткі пас. Так, і што? Крумкач. Мяч. Здавалася, суддзя свіснуў, што свіснуў суддзя, не зусім зразумела. Пыталі у чаце трансляцыі, як зараз што такое GGS United, я ўжо адказваў у першым тайме, паўтаруся. Першая буква G гэта англійскае слово glory, слава, а пасля GS гэта першыя літары імёнаў заснавальнікаў гэтага клуба, Георгій Чтанава, то бок цікавая абрэвіатура, такая вось цікавая назва. Вяртаемся да гульні. Давуд Арыбгаджыеў, Старыкаў на Казеку, вось Казека ўжо тыркаецца мяча, і Казека навешвае. Не папаў гулец GS па мячу, і на вынос. Наперадзе зараз у GS United такая, просто ударная звязка. Наперадзе Варабей, наперадзе Міцкевіч. Цікава, цікава. Думаю, за гэтым цікава будзе паназіраць. Мне здаецца, што вось футбол, улічваючы ўсё ж тое, што, скончваецца пакрысе чэмпіянат Менску, і, здаецца, ўжо ўсё прыблізна зразумела для тых жа крумкачоў, але мне здаецца, цікава футбол сёння паназіраем. Вось тыя, хто абралі дзве гадзінкі ў нядзелю правесці за праглядам нашай другой лігі, я думаю, што вы не пашкадавалі аб гэтым. Так? Зараз крумкачы з мячом. Так. Зараз. Так, зараз атакуюць крумкачы, але атака перарываецца. Так, і вось ужо з мячом GGS United губляюць мяч, але тут Дабішчук будзе хуценька мяч уводзіць. І вось Марозіка шанец, Марозік, Владислав Марозік, трэба вырашаць. Я не разумею, гэта быў стрэл ад Марозіка, гэта быў пас ад Марозіка, але, вось так Марозік мяч адправіў, неяк так крыху паралельна браме. І Давуд Арыбгаджыеў замыкае. Такім чынам Давуд Арыбгаджыеў робіць ужо дубль у сённяшняй гульні, а Уладзіслаў Марозік робіць галявую перадачу 5-2 на карысць крумкачоў. Да чату трансляцыі звяртаемся. Так, пішуць пра тое, што мікрафон часам памірае. Напішыце, калі ласка, хто нас глядзіць, што ўвогуле з гукам, каб мы ўпэўніліся, што ёсць нейкія праблемы, паспрабавалі нешта з гэтым зрабіць. Здаецца, нічога не змянялі мы ў наладах мікрафону. У першым тайме, здаецца, было ўсё добра. Але, напішыце, калі ласка, калі штосьці не так. Зараз Владислав Марозік мяч перахапляе, але также хутка мяч страчвае. Так, пытаюцца ў нас у чаце, як лічыце, як далёка крумкачы могуць зайсці ў гэтым сезоне, хто галоўныя сапернікі. Мэта ў крумкачоў, канешне, адна. Перамога ў другой лізе як максімум, як мінімум выхад па спартовым прынцыпе ў першую лігу. Выхад па спартовым прынцыпе ў першую лігу ў гэтым сезоне гэта фінал. Дзве першыя каманды, два фіналісты другой лігі выходзяць у першую лігу па спартовым прынцыпе. А калі ўжо выйдзем у фінал, канешне, будзем жадаць там перамагчы. Зараз Старыкаў на Арыбгаджыева. Працягнем крыху пра гэта, бо цікавае пытанне, можна паразважаць так падчас гэтай гульні. Выносіць GGS. Дык вось, галоўныя супернікі, мне здаецца, што вось вялікую будуць небяспеку несці дублі каманды вышэйшай лігі. Ёсць там цікавыя дублі, ведаем мы дубль Тарпеда Белаз, дубль Віцебска добра праводзіць гэты сезон. Магчыма, таксама іншыя дублі, дубль Нёмана той жа. Вельмі цікавыя такія ўзмацненні правёў дубль Макс Лайна перад фінальным этапам, Іван Грудзько, Сергей Карповіч, які нядаўна за зборную Беларусі гуляў, Нікіта Навумаў, капітан Віцебска. Вось Навумаў, Карповіч — гэтыя гульцы вельмі заўважныя па мерках нават вышэйшай лігі. А зараз іх Макс Лайн падпісаў проста, каб яны гулялі ў дублі. Ёсць там іншы цікавы трансфер. Ну, то бок па складзе, канешне, дубль Макс Лайна — гэта, напэўна, самая моцная каманда другой лігі, ад якой вельмі шмат будуць усе чакаць. Таму вось цікава будзе назіраць за дублем Макс Лайн. Дубль Макс Лайна можа, калі што, перашкодзіць толькі тое, што не вельмі згуляна гэта каманда, бо вельмі шмат навічкоў у іх. Але, ну, я думаю, вось Макс Лайн, Віцебск, Жодзіна, Нёман, магчыма, хто-небудзь яшчэ. Вось гэтыя дублі асноўна небяспеку будуць несці. Працягнем пасля атакі Крумкачоў. Сапраўды цікавае пытанне, пра якое шмат можна разважаць. Дык вось, так, зараз Гоцман з мячом. Гоцман на Марозіка. Фол на Марозіку, будзе стандарт на карысць Крумкачоў. Дык вось, ну, неяк здала другая ліга у нас у апошнія гады, і зараз так атрымоўваецца, што дублі вось гэта галоўныя фаварыты другой лігі. Мне здаецца, што з не дубляў Крумкачы вось галоўныя такія фаварыты другой лігі, але, ну, канешне, гэта ўсё так вельмі умоўна, вельмі рана пра гэта штосьці казаць. Зараз Гоцман, добры навес, але гэты навес скончваецца стрэлам не ў браму суперніка, на жаль. Калі казаць не толькі пра дублі вышэйшай лігі, ну, добры дубль, добрая каманда, выбачаюся, у Полацка, добрая каманда ў Друці, добрая каманда ў Станлеса. Ну, гэта каманды, якія добра сабе паказалі ў мінулым сезоне, якія, ну, з якімі не будзе даклада, не будзе проста ў гэтым сезоне. Таксама гомельская каманда Лесхоз нядрэнная ёсць. Цікава будзе, цікава. Зараз Марозік на Старыкава, але ж не скончваецца стрэлам гэтая атака Крумкачоў. Старыкаў прэсінгуе, і GGS вось так на вынас гуляе. Так што даволі шмат ёсць каманду, якія будуць змагацца за перамогу, але думаю, вось калі Крумкачы жадаюць заняць першае месца другой лігі, менавіта дублі каманды вышэйшай лігі, такі моцныя дублі будуць для гэтага галоўнай перашкодай. Канешне, розныя дублі ёсць там у другой лігі, таксама разумеем. Казека такая, якая такая перадача на Марозіка. Казека вельмі тонка так на Марозіка аддаў, вельмі па-майстэрску, але ж Уладзіслаў Марозік гэты момант не рэалізаваў. Так, і замены ў складзе Крумкачоў. Расціслаў Серы замест Уладзіслава Марозіка. Вітаем Расціслава Серага, нашага нападніка, на поле. Мікіта Кухцік сыходзіць. Так, замест яго нумар 24 Канстанцін Святкоў. І паглядзім, замест каго выйдзе Даніла Гаўрыльчук. Даніла Гаўрыльчук выходзіць замест Давуда Арыбгаджыева. Так, цікава, вось зараз будзе пазіраць. Ну, зразумела, Серы замест Марозіка выйшаў на пазіцыю нападніка, гэта замена па пазіцыі. Даніла Гаўрыльчук выходзіць замест Арыбгаджыева, гэта замена па пазіцыі. А Канстанцін Святкоў, вось такі, бачыце, які нізкарослы Канстанцін Святкоў, наш апорны паўабаронца, калі я не памыляюся, першы такі раз у гэтым сезоне, калі Святкоў выходзіць у цэнтры абароны замест Кухціка. Цікавы эксперымент, паназіраем. Паназіраем пасля таго, як Крумкачы, спадзяемся, заб'юць, але не забіваць. Дык вось, у нас зараз тройка абароны: Радзівонаў, Цвяткоў і Дабішчук. І Цвяткоў у цэнтры гэтай тройкі. Вось цікава, такі, ну, вельмі нізенькі апорнік, такі апорнік, які абарончага такого плану, такі такога разрушальнага плану апорнік. Вось паназіраем, што ён у цэнтры абароны пакажа. Здаецца, першы такі у сезоне эксперымент ад Бушмы. Вось працягвае Бушма шукаць варыянты ў цэнтр нашай абароны на фінальны этап. Такі вось цікавы эксперымент паназіраем. Зараз Расціслаў Серы з мячом. Расціслаў Серы. Так, зараз на Коскіна Мікату, але страціў мяч. Так, пішуць у чаціку трансляцыі, што гук часам знікае на некалькі секундаў. Не ведаю, шчыра кажучы, чаму ён знікае. Ну, выбачаюся, не ідэальны гук, у палявых умовах яго робім. Калі можна слухаць, ну, выбачаюся, што могуць быць такія нязручнасці. Шчыра кажучы, пакуль не ведаю, як гэта выправіць. Калі будзе неяк крытычна, то пішыце далей. Таксама паспрабуем тады ўжо нешта з гэтым зрабіць. Пакуль што Казека з мячом. Казека на Серага аддае, але забірае Бердыў. Дык вось, усё гульня не дазваляе мне распавесці пра Зміцера Міцкевіча. Зміцер Міцкевіч у нас адзін з лепшых бамбардзіраў чэмпіянату Менску. Зміцер Міцкевіч, форвард GGS United, вось выйшаў у перапынку, ўжо аддаў галявую перадачу, нумар 77. Працягнем пра яго, бо чарговы раз Крумкачы атакуюць. Сапраўды гульня, ну, такая без цэнтру поля, вельмі небяспечная, галоў шмат, момантаў шмат. Таму цікава за ёй назіраць і не вельмі шмат магчымасцяў, каб неяк вось так пагутарыць аб нечым іншым. Так, зараз з мячом Баранаў. Баранаў вось мяч ужо ў Казекі. Казека, Казека, добра. Добра гуляе Казека, стрэл, Бердыеў на месцы зараз. І становішча па-за гульнёй было. Вось, здаецца, зараз у мяне ёсць нейкае такое вакенца магчымасцяў. Дык вось, Зміцер Міцкевіч 14 галоў ажно забіў у гэтым сезоне ў чэмпіянату Менску, у тым ліку яго і Покер быў, і забіваў Крумкачам у першым коле у гульні GGS United Крумкачы. Зміцер Міцкевіч, вось, мне здаецца, такі малады зусім гулец ён, зусім малады, зусім толькі пачынае сваю кар'еру. І пры гэтым Зміцер Міцкевіч, мне здаецца, ну, такі ідэальны нападнік, які можа літаральна ўсё. Ён можа і добра адпрацоўваць абароне, ён вельмі тэхнічны, вельмі хуткі, добра выбягае, сам сабе стварае моманты, сам ідзе ў дрыблінг, зусім не баіцца гэтага. Зміцер Міцкевіч цудоўна моманты вырашае. Зміцер Міцкевіч, ну, просто чалавек, які вось у адзін у атацы можа стварыць гол і вакол якога, ну, вельмі шмат у GGS United у атацы будуецца. Працягнем пасля чарговай атакі Крумкачоў. Казека, Коскі, і вось ужо да нашых цэнтральных абаронцаў мяч дайшоў. Так, зараз працягваецца атака. Зараз там Даніла Гаўрыльчук ужо на тым фланце. Гаўрыльчук, добры праход Гаўрыльчука, але спраўляецца абарона GGS. Дык вось мы шмат з вами казалі пра тое, што няма, на жаль, у Крумкачоў такога вельмі яскравага форварда, бо, ну, ёсць, шчыра кажучы, праблемы з рэалізацыяй ва ўсіх форвардаў, і Марозіка, і у Серага Ранковіча. Сёння вось у першым тайме бачылі гэта, і не забівалі. І сёння нашыя форварды, на жаль, зноў жа такі так крыху распавядаем, крыху вяртаемся да гульні, бо гульня дынамічная. Дык вось, а вось ёсць у чэмпіянаце Менску некалькі яскравых форвардаў. Павел Зуевіч у Спартака, ёсць Александр Шашко Ураджайна, які разам з Ураджайнай пойдзем у фінальны этап. Ураджайная упершыню ў сваёй гісторыі зойме другое месца ў чэмпіянаце Менску па футболу. Віншуем Ураджайну з гэтым дасягненнем і жадаем, конечно, поспехаў у фінальных этапах. Усім мінскім камандам жадаем поспехаў, ну, конечно, толькі не ў гульнях з Крумкачамі. Дык вось, і вось яшчэ адзін вельмі яскравы форвард з чэмпіянату Менску гэта якраз Зміцер Міцкевіч, які, ну, вельмі індывідуальны яскравы гулец і сам можа стварыць гол з нічога і яшчэ вярнуцца ў абарону, ў абароне адпрацаваць. Не ведаю, вось, магчыма, гэты эфір будуць глядзець там бацькі, сябры Зміцера Міцкевіча ці сам Зміцер Міцкевіч. Вось, гэта, конечно, не афіцыйная прапанова, я ўсяго толькі каментатар, але можа, разглядзіце магчымасць узмацніць Крумкачы у фінальным этапе. Вось мне здаецца, вось калі такі нападнік, як Міцкевіч, перайдзе да Крумкачоў, конечно, гэта было б цікава было б паназіраць, вельмі добрыя перспектывы былі б. Магчыма, вось такі форвард, як Міцкевіч, такім фрагментам чэмпіёнскага пазлу Крумкачоў стаў бы ў другой лізе, і пасля гэтага можна ўжо ісці было б, напрыклад, у першую лігу. Я думаю, ёсць такія амбіцыі ў Змітра Міцкевіча, можна было б ісці ў першую лігу з Крумкачамі, з іншай камандай. Ну, гэта ўжо як сам гулец вырашыць. Ніякіх у мяне ў гэтым няма інсайдаў пра гэта, і не ведаю я, ці ёсць магчымасць такога вось пераходу, але, ну, вось, і проста як заўзятар быў бы я вельмі ўсцешаны такому. Таму вырашыў вось так пагутарыць. Зараз тым часам Коскі на Міката у штрафной пляцоўцы суперніка губляе мяч. Вось, таму так вось, не ведаю, ці будуць у Крумкачоў нейкія ўзмацненні ў сэнсе форвардаў на фінальны этап. Але, ну, вось вельмі чакаю, вось, конечно, вось такі гулец, як Зміцер Міцкевіч, ідэальна падышоў бы Крумкачам, і мне здаецца, Крумкачы ідэальна падышлі б Міцкевічу, бо момантаў Крумкачы ствараюць шмат. Застаецца толькі іх рэалізоўваць, і можна набіваць вельмі шмат галоў і набіваць столькі галоў, якіх хопіць, каб перамагчы, напэўна, усіх мажлівых сапернікаў па другой лізе. Давайце ўсё ж вернемся да гульні, бо даволі доўгі спіч. Цвяткоў, даволі высока ён падняўся. Цвяткоў на Серва. Цвяткоў усё ж так успамінае, што ён апорнік, што ён ўсё ж звычайна гуляе на гэтай пазіцыі, таму падымаецца вышэй, але зараз вось Крумкачы без мяча, і без мяча, як мы ведаем, лепей за ўсё схему глядзець. Вось без мяча Цвяткоў у цэнтры абароны гуляе. Тым часам Старыкаў, закід наперад. Так, зараз Крумкачы працягнуць сваю атаку, але працягнуць яе Крумкачы толькі са сваёй паловы поля. Паглядзім, як Крумкачы так павольна будуць атакаваць. Так, зараз атака Крумкачоў. Старыкаў, Гаўрыльчук, Старыкаў, Казека, Казека, Казека на Старыкава. І вось так Гаўрыльчук ужо бяжыць наперад, вешае на Серага, і Серы дацягнуўся да гэтага мяча, але ж галавой б'е Серы вышэй брамы. Канешне, даволі складана было Сераму вось у гэтай сітуацыі прабіць у створ. Так, зараз атака GGS, і зноў такі высокі прэсінг, і вось Казека адбірае, Серы пятачкі так гуляе, Баранаў б'е. Крыху не хапае Баранаву, каб вырашыць гэты момант, але будзе кутнік. Будзе кутнік. І што, Коскіна Міката? Звыклі мы ўжо, што Коскіна Міката не выконвае кутнікі, выконвае іх Старыкаў, але вось Коскіна Міката зараз аддаў на Старыкава, а Старыкаў ужо ў штрафную прастрэльвае. Казека, трэба вырашаць гэты момант. Крыху, зусім крыху не хапае Казеку. Вось, дарэчы, цікава, зараз гляджу, час нашага кутніку Вячаслаў Глеб ля броўкі стаіць. Вячаслаў Глеб зараз гулец пад першым нумарам, такім незвычайным для палявога гульца, так? І вось Вячаслаў Глеб размаўляе з Георгіем Чтанавай. Чтанава заяўлен на гэты матч як гулец. Чтанава ёсць на лаўцы запасных, вось менавіта як футбаліст. Але, Чтанава неяк, нават не перапранаўся ў спартовую форму і, напэўна, не плануецца, што Чтанава будзе сёння выходзіць, хаця памятаем, што даволі шмат гульняў Чтанава правёў вось якраз у складзе GGS United як гулец, акрамя таго, што ён адзін з сузаснавальнікаў клуба. Даволі доўга GGS вось зараз мяч трымае, не вельмі гэта звыкла. Так, і зараз чакаем, што GGS United тут прыдумае. GGS United зноў-такі так крыху гэтым медленным тэмпам яны так крыху убаюкваюць Крумкачоў, убаюкваюць суперніка. Ну што, перахапілі Крумкачы. Гоцман на Цвяткова, Цвяткоў наперад на Казеку. Так, і зараз так, Казека з мячом, Казека на Баранова, Баранов на Казеку, Казека на Гаўрыльчука, Гаўрыльчук. Так, ідзе зараз наша атака. Вось ужо Дабішчук з мячом. Дабішчук на Гоцмана. Ну што, праб'е хто-небудзь? Вось у выніку у афсайд залез Дабішчук, якраз пабег наперад, залез у афсайд. І, ну што, дасць арбітр правесці замены, бо заменаў, як я бачу, рыхтуецца даволі шмат. І, так, і зараз Серы на Коскі, працягваецца гульня, Коскі на Дабішчука, Дабішчук на Радзівонава, Радзівонаў на Гаўрыльчука, Гаўрыльчук, бяжыць Гаўрыльчук. Вось мяч ужо ў Казекі, Казека спрабаваў аддаць, але нікога там не было. І ну што, вось зараз пабягуць наперад гульцы GGS, Варабей, Міцкевіч пабеглі. Варабей супраць Дабішчука, Дабішчук без фола тут адпрацаваў. Добра, Дабішчук паставіў корпус свой, добра зараз у гэтым моманце згуляў. І вось ужо мяч у нас Коскі даволі так нізка апускаецца, каб гэты мяч прыняць. І вось зараз Радзівонаў з мячом бяжыць наперад. Радзівонаў нядрэнна, здавалася, аддае на Серага, але мяч пайшоў па-за межы. пляцоўкі футбольнай. Так, і рыхтуюцца замены. Так, выходзяць у GGS United у нас нумар 9 Нзефілі і нумар 21 Леўданскі. Дарэчы, Вячаслаў Глеб вось так выйшаў у перапынку, і ўжо Вячаслаў Глеб пакідае футбольнае поле. Усё, Вячаслаў Глеб сёння свой гульнявы час згуляў. І вось не бачу я, хто яшчэ сыходзіць у GGS. Сышоў Рэміс, нумар 8 сышоў. Так, і у Крумкачоў сышлі нумар 8 Арсень Старыкаў і Даніла Гоцман сышоў. Замест іх увайшлі Павел Варэнік, нумар 44, і нумар 21 Яўген Тройніч. Так, ну што, атрымоўваецца, Тройніч пайшоў на пазіцыю атакуючага паўабаронцы замест Старыкава, а Павел Варэнік пайшоў гуляць правага латэраля замест Даніла Гоцмана. Дзякуем Даніле за гульню і Арсенію Старыкаву, канешне, таксама за гульню дзякуем. Вось Яўген Тройніч зараз з мячом. Тройніч у штрафной пляцоўцы вот так актыўна увышоў, але Бердыеў мяч перахоплівае. Дарэчы, ёсць у заяўцы Крумкачоў на сёння новы гулец, як я казаў ужо, які, ну, як я разумею, к нам перайшоў пад фінальны этап, і, канешне, гэта вось першае ўзмацненне на фінальны этап у Крумкачоў. Вельмі жадаем, каб яно не было апошнім. Распавядзем пра гэта таксама, думаю, будзе ў нас час, але вось зараз ідзе атака у GGS, і крыху так не паразумеліся Нзефілі і Варабей, і з мячом ужо Кудзін. І зараз Тройніч, так, Тройніч на Гаўрыльчука, Гаўрыльчук на Баранова. Ідзе такі перапас. Так, вось зараз Дабішчук з мячом. Дабішчук на Варэніка, Павел Варэнік. Павел Варэнік аддае, ён няўдала аддае Павел Варэнік. Памятаем, што Павел Варэнік доўга не з'яўляўся на полі ў нас, з'явіўся ў мінулым матчы супраць БДУ у цэнтры абароны, а зараз на больш звыклай для сябе пазіцыі латэраля Варэнік дзейнічае. Паглядзім, можа, паспее там што-небудзь добрае паказаць яшчэ. Казека вось так элегантна скідвае на Баранова, Баранаў на Серага, Серы не ведае, што рабіць з гэтым мячом, аддае на Гаўрыльчука, ў выніку нядрэнна. Гаўрыльчук б'е, заблакаваны гэты стрэл. Зараз мяч так у паветры. Ну што, праб'е Серы? Праб'е, зноў заблакаваны удар. Вельмі шчыльна так абараняюцца гульцы GGS. І вось ужо Радзівонаў з мячом. Дык вось, новы гулец у нашым складзе, дарэчы, Мацвей Чычын, усяго 17 год яму. Сёння на лаўцы запасных, не ведаю, ці выйдзе сёння. Паглядзім. Зараз Казека навешвае на Тройніча, Тройніч крыху не дацягнуўся, дык вось. Мацвей Чышын, шчыра кажучы, вось, пра тое, што Мацвей Чышын наш новы гулец, даведаліся мы перад матчам, калі заяўка на матч з'явілася, бо вось у заяўцы на матч Мацвей Чышын ёсць. Але нейкага анонсу у сацсетках не было, таму, ну, вось, складана пакуль ж нейкую інфармацыю казаць пра гэтага гульца. Дачакаемся яшчэ, думаю, нейкай афіцыйнай ўсё ж інфармацыі, але, ну, калі Мацвей Чышын ёсць у заяўцы на наш сённяшні матч, ёсць у заяўцы клуба на сезон, то, здаецца, у фінальным этапе ён будзе з намі. Мацвей Чышын, 17 год, выхаванец акадэміі АБФФ, доўга гуляў у гэтай структуры, а пасля летам, літаральна пару месяцаў таму, перайшоў у склад футбольнага клуба Салігорск. У склад футбольнага клуба Салігорск, які ў мінулым сезоне выбіў Крумкачы з плэй-оф другой лігі, зараз Салігорск ужо ў першай ліге. Мацвей Чышын больш гуляў за другую каманду Салігорска, у асноўным ён быў там. Паспеў 6 гульняў Мацвей Чышын правесці у гэтай структуры. Звычайна, Мацвей Чышын гуляў за другую каманду Салігорска, як я ўжо казаў. Каманда Салігорск 2, фарм-клуб Салігорска, у асноўным з маладых якраз гульцоў складзена гэтай каманды, з такіх зусім яшчэ маладых хлопцаў, 16, 17, 18 год. Салігорск 2 гулялі ў чэмпіянаце Менскай вобласці, выйшлі ў плэй-оф гэтага чэмпіянату, але Салігорск 2 вылецеў у 1/4 чэмпіянату Менскай вобласці і не выйшаў Салігорск 2 у фінальны этап другой лігі. Там мы гэтую каманду не пабачым, а вось Крумкачы пабачым. Дык вось, Салігорск 2 вылецеў з другой лігі і перайшоў да нас Мацвей Чычын, але ж акрамя гэтага паспеў Мацвей Чычын, так, працягнем. Пасля нашай атакі губляе Баранаў мяч, дык вось, акрамя гульні ў другой лізе, паспеў Мацвей Чычын згуляць 2 хвілінкі ў адным матчы за Салігорск у першай лізе. Гэта была гульня Салігорска супраць Дынама 2, супраць дубля менскага Дынама. Так вось, Мацвей Чычын там згуляў, дэбютаваў у першай лізе, пагуляў у другой лізе, ў чэмпіянаце Менскай вобласці за дублюючую каманду Салігорска. Ну і зараз, напэўна, Чычын зразумеў, што, ну, другая каманда Салігорску завяршае ўжо свой сезон. У першай камандзе, напэўна, не было б вельмі шмат гульнявой практыкі ўсё ж у Чычына, таму перайшоў ён да нас. Паглядзім, цікава, не ведаю. Пабачым, магчыма, яго сёння, магчыма, пабачым у апошнім туры чэмпіянату Менску супраць Максімуса. Паназіраем за гэтым гульцом, паназіраем, як ён нашу гульню ўзмацніць. Цікава. Гулец малады, спадзяемся, вельмі перспектыўны. Поспехаў Мацвею Чычыну у Крумкачах пажадаем. А вось гэты гулец ужо вельмі дасведчаны. Казека навешваў на Тройніча. Вось так наша атака разгарнулася. Казека на Тройніча, Тройніч галавой б'е ў браму суперніка, але становішча па-за гульнёй, і лік застаецца 5-2. Так, зараз працягваецца гульня. Так, ужо не так шмат засталося сёння гуляць, але спадзяемся, яшчэ сёння і галы, і моманты пабачым, бо, ну, сапраўды гульня вельмі цікавая, як мне здаецца. Вось зараз атака ад GGS United. Дабішчук павінен быць на мячы первым. У выніку першы на мячы Цвяткоў. Ну і добра, атакуем. Вось Казека, Сергей Васильевич Казека. Казека, ну што, вось жадаю я нейкае галявое дзеянне ад Казекі сёння пабачыць яшчэ. І ну што, Баранаў не забіў, Варэнік, Варэнік, Варэнік аддае галявую перадачу на Ростислава Серага. Віншуем Крумкачы, шосты забіты гол, 6-2. Вось так Баранаў біў па варотам суперніка, на месцы Бердыеў, але атака працягнулася, на фланзе Варэнік, Варэнік, прастрэл на Серага, і Ростислав Серы забівае. Вось казалі мы, што нашы нападнікі не забівалі яшчэ сёння. І вось сышлі ўжо Марозік, Баранкович выйшаў на замену Ростислав Серы. Цяжкі сезон у Ростислава Серага атрымоўваецца, не так шмат гульнявой практыкі. Наколькі я ведаю, ну, ёсць пытанні у тым ліку па наведвальнасці трэніровак з-за асабістых прычын у Ростислава Серага. І з гэтым звязана тое, што не так часта Серы з'яўляецца на полі. Але, ну, вось зараз Серы на полі з'явіўся і забіў, 6-2. Было некалькі момантаў у Серага страчаных, ну а зараз добра, браму суперніка расстраляў, лік 6-2 на карысць Крумкачоў. Ну што, яшчэ галы пабачым? Я думаю, так, бо гульня вельмі такая вертыкальная. І вось зараз закід на Варб'я. Константин Святкоў. Вось памятаеце, казаў я, што Константин Святкоў, ну, зусім нізенькі апорнік, такі нізенькі, але, ну, здольны ён пазмагацца за мяч. А вось зараз Святкоў галавой згуляў абароне, так ён таксама умее, нягледзячы на свой рост. Ну і добра. Вось зараз Крумкачы у выніку гэтай атакі мяч страцілі. Хачатуран. Атака ідзе ад GGS. Зараз па правым фланзе атакуе GGS. Ідзе прэсінг ад Крумкачоў, але пакуль GGS мяч трымае. Вось зараз Хачатуран. Хачатуран, Андрей Хачатуран увесь матч праводзіць. Магчыма, ўжо і не заменіць Хачатурана, магчыма, усе 90 хвілінак гэты ветэран адпахае ў складзе GGS сёння. Так, зараз Варабей. Варабей на Міцкевіча. Такая вось звязачка. Так, зараз GGS працягвае атакаваць. Што, Тройніч у прэсінгу, нічога ў яго не атрымоўваецца, на жаль. І з мячом GGS, працягвае GGS мячом валодаць. Даволі ўжо доўга. Крумкачы шчыльна так абараняюцца зараз без мяча. Зараз ідзе перапас у GGS. Ідзе гэтая камбінацыйная атака. І вось перахопліваюць Крумкачы мяч. Ну што, ідзе, будзе хутка контратака. Там Радзівонаў, Серы бяжалі наперад. І ў выніку Даніла Гаўрыльчук другім тэмпам гэту атаку падхоплівае. Гаўрыльчук, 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 Гаўрыльчук ужо ў штрафной пляцоўцы. Даволі далёка Гаўрыльчук, на жаль, мяч адпусціў і ў выніку страціў. На жаль, будзе Бердыю мяч уводзіць ад. брамы сваёй. І, ну, цікава вось. Ну, зразумела, што, напэўна, ўжо ў гэтай гульні ўсё зразумела. GGS United застанецца з 8 баламі, застанецца на апошнім радку турнірнай табліцы, і каб з яго выйсці, трэба будзе абавязкова перамагаць GGS у апошнім туры. Крумкачы набяруць чарговыя 3 балы. Таму, ну, я не ведаю, як каманды вось гэтую гульню дагуляюць, ці будуць яны неяк так бегчы наперад, забіваць яшчэ, ці так крыху супакояцца. Канешне, галоўнае для абедзвюх камандаў — скончыць гэты матч без траўмаў, бо, ну, шмат у Крумкачоў пашкоджанняў: Захар Холадаў, той же Януш Ладуцька, той же Міраслаў Тамковіч, усе яны гэты матч з-за пашкоджанняў прапускаюць, розныя пашкоджанні ў кожных з іх. Мне хацелася б пагубляць каго-небудзь яшчэ, усе нам на фінальны этап патрэбныя. Ну і GGS, канешне, таксама жадаем без траўмаў. Зараз была такая сутычка, толькі ў гэтай сутычцы праз парушэнне правілаў супынілі Вараб'я, і, ну што, Глеб там сышоў з поля, але Хачатран на полі, паспрабаваў GGS так хуценька мяч увесці, так хітра крыху. Але не, суддзя паказвае, што зноўку яшчэ раз трэба перайграць гэты штрафны удар. І зараз Андрей Хачатуран будзе навешваць. Хачатуран зараз. Ну што, а можа, і праб'е па варотах? Хачатуран б'е, але б'е вышэй брамы. І зараз Кудзін будзе ад брамы мяч уводзіць. Так, звернемся да чаціку трансляцыі. Пішуць, што патрэбны лік 3-7. Ну, цікава. Добры лік, яшчэ калі так два галы пабачым у гэтым матчы, чаму ж не? Так, пішуць таксама пра тое, што каманды на тотал меней паставілі ў гэтым матчы. Ну, здаецца, 8 галоў — гэта даволі шмат, таму не ведаю. Мне здаецца, даволі вертыкальны футбол, шмат момантаў, шмат галоў, шмат страчаных момантаў, таму, ну, не ведаю, калі вы паставілі на нейкі тотал болей і у вас стаўка не заходзіць, напішыце, якая стаўка у вас была, які каэфіцыент, цікава будзе. Зараз Алексей Варабей. Так, зараз Варэніку тут трэба адпрацоўваць, ён гэта робіць. Варэнік гэта робіць, і Святкоў з мячом. Святкоў на Гаўрульчука, Гаўрульчук на Баранова, Баранаў на Радзівонова. Так, ну што там на нашым левым фланзе, што крумкачы прыдумаюць? Аддаюць крумкачы на Казеку, Казека на Цвяткова, і Цвяткоў пабяжыць наперад. Цвяткоў на Коскі, Коскі на Казеку, Казека на Баранова. Баранаў у нас губляе мяч. Так, вось пакрысе пакуль што гульня падыходзіць да свайго завяршэння, але ёсць яшчэ час. Можаце напісаць у чаціку трансляцыі, напрыклад, хто, на ваш погляд, лепшы гулец у складзе абедзвюх каманд. Цікава будзе пачытаць. Яшчэ некалькі хвілінак пачакаю і таксама сваё меркаванне у гэтым сэнсе выкажу пра абедзве каманды. Ну а зараз Міцкевіч мяч губляе. Добра адпрацаваў тут Баранаў, добра адпрацавалі крумкачы, і Коскі на Міката. Коскі на Міката увесь матч праводзіць без заменаў, увесь матч актыўны. Маладзец Коскі на Міката. На Дабішчука, Дабішчук на Баранова. Што, было становішча па-за гульнёй, напэўна, гэта Серы зразумеў, бо мяч так прапусціў і даў Бердыеву мяч забраць. І вось ужо Хачатуран з мячом, Хачатуран аддае на Вараб'я, Варабей, ну, вельмі актыўна таксама сёння. Варабей! Тут, канешне, была такая небяспека, што маглі крумкачы самі сабе гэты гол занесці. І вось я магу памыляцца, але я не ўзгадаю, каб крумкачы ў гэтым сезоне ў чэмпіянаце Менску прапускалі тры галы. Мне здаецца, вось не было такога. Два галы прапускалі. Прапускалі там, напрыклад, ад Ураджайнай, прапускалі ад БДУ. Так, зараз паглядзім. Варабей што зробіць? Варабей аут зарабляць сваю каманду. Дык вось, два галы прапускалі. А болей за два галы ў гэтым сезоне ў афіцыйных матчах прапускалі толькі ў кубку ад Дынама Брэст. 5 галоў тады прапусцілі. Ну, Дынама Брэст — добрая каманда па мерках вышэйшай лігі, там усё зразумела. А вось у другой лізе яшчэ не прапускалі болей за два галы. То бок два галы GGS United у сённяшняй гульні — гэта ўжо добра, гэта ўжо шмат, але, ну, GGS United можа і яшчэ забіць. І вось GGS United жадае GGS United забіць гэты трэці гол, і тады, ну, вось такое будзе дасягненне ў GGS United таксама, не самае дрэннае, чаму б не. Атака сапраўды даволі яскравая ў іх. І вось зараз, ну што, разабраліся крумкачы ў штрафной пляцоўцы? Так, разабрались, ніякага пенальці не было там. Баранаў далёка наперад на Серага. Серы так крыху запавольвае тэмп атакі, але яна працягваецца. Серы на Варэніка, недакладна вельмі зараз Серы аддаў. Варэнік гэты мяч дагнаць не мог. Варэнік мяч упускае, і лік зараз зноўку застаецца пакуль што 6-2. Так, пишут, что Давуд Арабгаджиев лепшы гулец сёння, два галы забіў. Ну, я думаю, шмат хто з заўзятараў будзе за Арабгаджиева галасаваць, але, ну, вось сразу скажу, іншае ў мяне меркаванне, але, ну, разумею, чаму вы Арабгаджиева сёння выбіраеце. Тройніч зараз з мячом, Тройніч на Цвяткова, Цвятков ужо так наперад далёка пабег. Барану Казеку, Казека! Я, конечно, пракаментую яшчэ гэты момант, калі ён скончыцца. Вельмі піжонскі Сергей Васильевич зараз гуляе. Вельмі спяжоніў Сергей Васильевич. Ну, вось, як яшчэ гэта назваць? Казеку, канешне, трэба было гэты момант завяршаць. Я разумею, што лік ужо 6-2, ўжо хочацца неяк так згуляць прыгожанька, і, напэўна, Казеку хочацца падараваць галы такім больш маладым гульцам, у якіх яшчэ, магчыма, ўсё наперадзе. Але, ну, зараз Казеку трэба было хладнакроўна гэты момант рэалізоўваць, расстрэльваць браму. Замест гэтага, ну, ось такая перадача непатрэбная, да таго ж і недакладная. І лік застаецца 6-2. Вось так крумкачы гэты момант згубілі. Можа, зараз што-нибудь зменіцца? Тройніч. Тройніч так ці то біў, ці то прастрэльваў. Бердыеў мяч не зафіксаваў, але абарона справілася з гэтым GGS. Так, але ж атака працягваецца. Атака ідзе у крумкачоў даволі актыўная. Зноўку наша каманда актывізавалася. Ну што, будзе тут штрафны удар? Не, суддзя паказвае, што трэба гульню працягваць, а значыць, трэба працягваць. Казека адкідвае на Баранова, Баранаў. Зноўку шмат перадачаў, ніхто ўжо з нашых гульцоў сёння біць не жадае чамусьці. Ну што, гэта пенальці? Не, суддзя паказвае, што зноўку не пенальці. Вось тут ужо вельмі незадаволеныя заўзятары, перш за ўсё, крумкачоў, вось менавіта заўзятары эмацыйна рэагуюць. Ну, ладно, пенальці не было, значыць, працягваем, і трэба зараз ужо у абарону крумкачам бегчы. Так, зараз Радзівонаў, Казека, што, справіцца? Справіліся. Давайте так, яшчэ гульня не скончылася, але хуценька па лепшых гульцах, пакуль рыхтуецца GGS Дакутніка. Ну, GGS усё відавочна, цудоўны матч Алексей Варабей правёў, два галы забіў, рэалізаваў тое, што для яго стварылі партнёры, быў вельмі заўважны. Алексей Варабей, конечно, сёння лепшы гулец у складзе GGS. Працягнем пасля атакі GGS. Хачатран навешвае. Пакуль што спраўляецца абарона крумкачоў, але яшчэ працягваецца атака GGS. Дзве хвіліначкі арбітр дадае, дзве хвіліначкі яшчэ сёння нам за гэтым цікавым футболам паназіраць. Цікава сёння за ім было глядзець. Спадзяюся, усе задавальненне сёння ад яго атрымалі. У складзе крумкачоў, ну, я вось казаў у першым тайме, ну, шмат кандыдатаў ёсць, конечно, сёння на лепшых гульца. Арыбгаджыеў, Коскіна Міката, і, канешне, і той жа Старыкаў, Баранаў, як заўсёды, добра згулялі. Іван Радзівонаў выдатную гульню правёў. Перарвалася вось так атака крумкачоў, не здолелі крумкачы тут выбегчы на браму суперніка. Так вось, усё ж Даніла Гоцман, вось, напэўна, ёсць віна Даніла Гоцмана ў першым прапушчаным голе, таму вось такі мінусік Гоцману можна занесці, але ва ўсіх астатніх момантах Гоцман, ну, просто выдатна згуляў. Гоцман шмат вяртаўся ў абарону, Гоцман шмат адпрацоўваў абароне, зрабіў шмат перахватаў, Гоцман бег наперад, бег актыўна, разрываў на фланзе, Гоцман ствараў небяспеку, Гоцман прастрэльваў. Гоцман забіў сёння. Вось для мяне сёння Даніла Гоцман такі наш, мне здаецца, самы такі таленавіты латэраль. Вось Даніла Гоцман для мяне сёння лепшы гулец матчу. Разумею, што меркаванняў шмат і ёсць сёння з каго выбіраць. Шмат гульцоў сёння праявілі сябе добра. Той жа, зноў ж такі, Коскін Аміката, Радзівонаў, Арабгаджыеў, усё разумею, але вось мой кандыдат Даніла Гоцман сёння. Давайте ўжо даглядзім гэтую гульню, паглядзім, магчыма, яшчэ штосьці заб'ем. Гаўрыльчук на Тройніча, Тройніч у штрафной. І вось такі прастрэл на Серага, але Серы крыху не дабёг, крыху быў Серы не там, а так працягваецца. Серы, спраўляецца абарона GGS, Гаўрыльчук з мячом, Гаўрыльчука збіваюць, і вось гэта даволі брудна было, даволі брудны фол, і ляжыць Даніла Гаўрыльчук зараз на газоне. Пажадаем здароўя Даніле Гаўрыльчуку. Ну так даволі жорстка знеслі яго гульцы GGS. Будзе, конечно, штрафны стрэл, напэўна, апошні ўжо ў сённяшняй гульні. Гаўрыльчук устае, была ў яго цяжкая траўма, якую ён атрымаў у канцы перадсезонцы, шмат прапусціў месяцаў. Зараз, здаецца, ўсё добра. Пажадаем здароўя Даніле. Ну што, зараз Казека ля мяча. Ну што, ён праб'е ці аддасць Сераму. Серы сыходзіць, здаецца, Казека. Сергей Васильевич Казека умее біць штрафныя удары, умее біць здалёк. Магчыма, заб'е і зараз, магчыма, заб'е сёмы гол. Ужо Крумкачоў за сёння. Казека! Вышэй за браму б'е Казека, і гучыць фінальны свісток. Крумкачы перамагаюць з лікам 6-2. 8 галоў на дваіх сёння каманды забілі. Віншуем Крумкачы з чарговай перамогай. 15-й перамогай за 17 тураў чэмпіянату Менску. Дзякуем GGS за добрую гульню. Спадабалася мне, як гуляла сёння гэтая каманда. Не ведаю я, чаму GGS United так мала балаў набралі на працягу сезона, але, ну, вось, у асабістых гульнях паміж Крумкачамі GGS добра сябе GGS паказалі. Ёсць яскравыя гульцы ў гэтай камандзе. Ну а Крумкачы пакрысе, коротше, да фінальнага этапу засталося зусім ужо няшмат. Таму чакаем, запрашаем вас на трансляцыі на нашым YouTube-канале, на YouTube-канале Федэрацыі футболу Менску. Пакуль яшчэ мы гуляем у гэтым турніры. Чакаем апошняга туру. У апошнім туры, нагадаю, на наступных выходных Крумкачы на Груганах згуляюць супраць Максімусу. Запрашаем на трыбуны ўсіх, хто жадае. Камандзе ваша падтрымка патрэбная. Ну а пасля рыхтуемся да фінальнага этапу і пажадаем Крумкачам, канешне, у фінальным этапе толькі поспехаў. Дзякуй, што былі з намі, дзякуй, што глядзелі гэтую трансляцыю. Для вас каментаваў сённяшні матч я, Міраслаў Колас. Яшчэ абавязкова пабачымся і пачуемся на гульнях Крумкачоў. Усяго вам найлепшага. Да пабачэння.